Добрий день усім. Вітаю, Арвидак. Ми будемо зараз починати. Давайте криху для тих, хто не ведає. Ми сьогодні гуляємо у Transport Tycoon Deluxe. Мы гуляем у версию, якая доступна и бесплатно. Вы можете спамповать ее у любой момент. Она называется OpenTTD. Гульня Transport Tycoon Deluxe была старая вельми гульня, якая, на жаль, была написана на одним, ну, на такой мове праграмавання, што яе немагчыма было нармальна нават партаваць на іншае. Былі спробы, але ў выніку самая найлепшая спроба для порту Transport Tycoon Deluxe гэта вось гэта. І яна яшчэ развіваецца. Мы зараз будзем гуляць у версію, якой месяц усякова. Яна месяц назад выйшла. Вось. Гэта бета-версія новенькая, але больш стабільная. Мы, можа, якія багі зловім. Вось. Яна яшчэ мае убудаваную адразу. І гэта трошкі гульня-канструктар, то бок зараз у бягучым выглядзе OpenTTD гэта гульня-канструктар, у якой вы можете спампаваць сваю жа музыку, ну там наборы, напрыклад, прапануюцца, і гэта не абавязкова рабіць у інтэрнэце, вы можете рабіць гэта ў самой гульне, у яе свой загрузчык, і вы можете пакеты музыкі, напрыклад, альбо знешняга выгляду запампоўваць літаральна ў самой гульне. Это вельмі круто. Музыка, гукі клікаў, нават транспарту, гукі, наборы транспарту, наборы, розныя сцэнарыі мапы ёсць. І ёсць рознае. Адзінае, што канкрэтна, ну, гэта мы да гэтага дойдзем яшчэ, мы будзем гуляць на рандомнай згенераванай мапе. Я знайшоў сцэнарый, які мне цікавы быў, але я не да канца разабраўся, як усталёўваць яго, то бок, ну, я яго спампаваў. Але, на жаль, файлы там адсутнічаюць, нават калі іх загружаеш, іх патрэбна ўручную, я так разумею, загружаць. Свае правілы загрузкі гэтага сцэнара ёсць. Там ёсць, карацей, ну, сцэнарый, які я жадаў запусціць. Гэта быў Baltic States, то бок Латвія, Літва і Беларусь. Каб вы не здзіўляліся, там ёсць Беларусь і, па-моему, частка Польшы. То бок, ну, вось, вот, типу, і Эстонія. І атрымліваецца гэты кавалак увесь, можна там пагуляць. На жаль, ну, ўжо мы будзем гуляць не ў яго, мы пагуляем у просто гульню створым. Я трошкі пагуляў туторыял, каб разабрацца ў базавых момантах гульні, таму што такія гульні патрабуюць, ну, навучання пэўнага. Я пагуляў літаральна 30 хвілін, каб разабрацца просто дзе што тыркаць. І, у прынцыпе, я знаём з такімі гульнямі, ну, канкрэтна нават з будаўніцтвам транспартнай імперыі, таму буду тлумачыць, што ведаю. Мой досвед з Transport Viewer літаральна перакладаецца. Я так разумею, што Transport Viewer увогуле поўнасцю паўтарае формулу гэтай гульні поўнасцю, то бок яно проста імітуе гэтую гульню. Вось, гэта даволі прыемна, таму што я ўжо штосьці ведаю гульне, нягледзячы на тое, што нічога не ведаю. Вітаю, Рэгана. Мы не гурок, мы сёння будзем грузавічкамі, будзем цягнічкамі, будзем самалётамі і караблямі, магчыма, калі пашчасціць. На D500 адпраўляецца на The Procession to Calvary. Мы сёння будзем круціць рулетку праз 2 гадзінкі, зараз пакуль не. Вось. І так, як вы ўжо заўважылі, у гульне ёсць беларуская мова, яна ёсць па тыпу ўбудаваная, і тут нават падпісана, што на гэтую мову не перакладзена 147 радкоў. Вы можете дапамогчы праекту, калі зарэгіструецеся як перакладчык. Інструкцыю ў файле readme тэкста, так што вы калі жадаеце далучыцца да перакладу гэтага, далучайцеся. Я так разумею, што, ну, я пакуль не бачыў, я бачыў надпісы на ангельскай, але гэта звычайна ў створаных сцэнарах, то бок там з таго, што сцэнарый кастомныя, як бы, таму там не перакладзена. Астатняга я не бачыў пакуль гэтых 147 не перакладзеных радкоў. Так, добра. Пачынаем новую гульню, трэба згенераваць мапу. Я ўжо трошкі генераваў яе. Мы пачнем, можна пачынаць з любога года, але самы ранні год, з якога можна пачаць, гэта 25-й. 1925. І як працуюць тэхналогіі ў гульне? Ідзе час, вы гуляеце, і тэхналогіі проста з'яўляюцца. Усё. То бок у вас будзе транспорт, вы пакуль будуеце сваю імперыю, тэхналогіі ідуць наперад, і вам патрэбна замяняць стары транспарт на новы, і як бы пакрыху адаптавацца, і у вас можа катацца стары цягнічок яшчэ раней. Я паспрабаваў 25-й год, і ў 25-м годзе няма ніякага транспарту, што дзіўна.
ніякага нават коннага транспарту няма, ёсць толькі цягнікі. Таму гэта такі сабе пачатак. Давайте абяром сабе, можа, які-небудзь... Там, по-моему, 50-й прапаную. Давайте паспрабуем 35-й. Вось. Тут будзе далей ўсё стандартна, я нічога мяняць не буду, я толькі павялічыў памер мапы на 1024 на 1024. Так. Астатняе няхай будзе як ёсць. Скрыптоў ніякіх мы змяняць не будзем. Вось гэта new GRF, гэта якраз такі файлы розных асетаў для гульні, мы гэта кранаць нават не будзем. Ну давайте, поехали. Ствараем. Дарэчы, будзе у нас назвы гарадоў у нас будуць польскія. Там ёсць розныя па тыпу нават каталонскія, лацінаамерыканскія, нарвежскія ёсць. Рознага варыянтаў ёсць. Мы будзем сёння з польскімі назвамі. Будзе... Там цікава ёсць. Опа, згенеравалася. Я адразу на паузу паставлю. Давайте паглядзім на нашу мапу. Ой, не тое. Пачыняў. 1024 на 1024 не халера сабе мапа атрымліваецца. Ну ладно, я спадзяюся, гэта не праблема для кампа. Ну, по типу для гульні, што яна можа ўсё сімулировать. Глядзіце, якая справа. Мы пачынаем з мапы, на якой хапае розных штук. Давайте наблизим. Так, я зараз... Можа заглосна гульня? Зараз я перепроверю. Трошки голосновато. Давайте я... Так, гук. І гуковые эффекты партишем. І музыку так само. Прикольно. Вось. Так вось. Глядзіце, у нас рознага, там ёсць надпісы і ёсць яшчэ прадпрыемствы, напрыклад. Вось тут у нас пільня у нас. Так вось, глядзіце, як працуе гульня і ўвогуле як працуе... Ну, я расказваю па досведу Transport Viewer, таму што ў гэтай гульні я разабраўся толькі ў тым, каб запускаць там самалёты і цягнічок пабудаваў, паганяў. Як працуе? У вас ёсць горад з пэўнымі будынкамі, так? У вас ёсць розныя прадпрыемствы. Калі вы звязваеце гэта ўсё у... Ну, напрыклад, прадпрыемства гэта робіць... Гэта яно... Некада... Пільня, так? Яна будзе пілаваць дрэвы. Сюды патрэбна даставіць дрэвы, дарэчы, вось он лес. Можна даставіць дрэвы і распіліць, і потым яны... Давайте вытворчы ланцужок паглядзім. Бачыце, ёсць ён у цэнтры. І атрымліваецца, што драўніна ідзе ў пільню, з пільні выходзяць некаторыя тавары, і іх можна даставіць у гарадскія будынкі. Вось. Калі мы робім поўнасцю ланцужкі за доставу грузу, мы зарабляем на тым, што дастаўляем проста розныя штукі. Але чым больш мы дастаўляем, тым больш пашыраюцца гарады, прадпрыемствы становяцца больш буйнымі і гэтак далей. Такім чынам, наша мапа, яна гіганцкая, насамрэч, ну, рэальна нейкая проста аграменная. Мы пакраху будзем такім чынам развіваць як бы гарада будуць становіцца больш, яны будуць разрастацца, аб'ядноўвацца ў большыя, ну, там, па тыпу, адзін з адным спалучацца. Вось, і гэта ўсё пакраху будзе расці. У выніку мы як бы пачнем з простенькіх рэчаў, але скончым у выніку здаравеннай імперыяй і сувязю там, ну, усяго цывілізацыі, скажем так, па ўсяму. Мы можам пачынаць адкуль жадаем. У ідэале, ну, як бы па досведу Transport Viewer я абіраў нейкія рэчы, які ідзе менш пабудаваць і пабольш зарабіць, так? Тут, на жаль, я не ведаю ланцужкоў вырабу, таму я думаю, мы абярем нешта простенькае, вось якраз такі дрэва, лесасекі і вось гэта ўсё. Дзе яна была у нас? Так, у нас ёсць Тымборг і Хмельна-Гурная. Вось два паселішча. Мы можам... Есть Кратошин Великопольский. Вось такая у нас штука, у нас 3 гарады. Тут поблизу вельмі близко один до одного. Мы можем взять дрэва, доставить адсюль до лесасекі. Это мы займемся. И будем досылать ужо, што атрымаецца у гэтыя самыя, у гарады. Я не ведаю, мы пачалі з 35-го года, я не упэўнены, колькі у нас чаго ёсць. Цягнічкі, так.
Что мы можем будовать? Чыгунка. Не, это будаўніцтва. Так, можна чыгунка ёсць. Добра. Дорогі таксама у нас ёсць нейкія грузавыя тэрміналы. Добра. Я так разумею... трамваю у нас нельга. Водная камунікацыя. У нас ёсць докі, мы можам будаваць гэта. І самалёты, я так разумею, ёсць. Так. Мы можам будаваць, у прынцыпе, большую частку ўсяго, мы толькі водны транспорт у нас недаступны. Яшчэ можна проста людзей паміж гарадамі вазіць. Так, я забыўся гэта ўзгадаць. Вось, гэта таксама, плюс вы яшчэ ў гарадах будуеце сваю транспартную сістэму, па тыпу аўтобусы, вось гэта ўсё. Вось, я так разумею, транспарт Tycoon Deluxe абмежаваны выключна 4 відамі транспарту. То бок, гэта ў нас цягнікі, аўтотранспарт, караблі і самалёты, што ў прынцыпе як бы ўвесь і ёсць, але няма нейкага, напрыклад, метро, напрыклад. Ну, такога няма. Трамвайныя шляхі, падаецца, ну, ось, трамваі яшчэ ёсць. Дарэчы, я не памятаю, метро ёсць у транспорт Fever, по-моему, не. То бок гэта па тыпу, як для тых, хто ўвогуле не разумее, што адбываецца, гэта па тыпу... Уявіце сабе горадабудаўнічы, ну, па тыпу, як SimCity, так? Толькі вы не будуеце гарада, вы нічога не будуеце, вы, ну, як вы займаецесь толькі транспартыроўкай, а ўсё расце само. А вы ўжо адаптуецеся па то, як яно ўсё змяняецца. Так, я пакуль на паўзе, давайте будуем. Я не спрабаваў пакуль аўтатранспарт і не спрабаваў грузавікі. Мы можам цягнічкі зрабіць, дарэчы. Можа, давайте цягнічкамі зробім. Тут 56 тонн драўніны. Давайте дрэва будзем вазіць на цягніках. А товары уже будем... Можна тоннелі будаваць. Ну, гэта амаль гэта самае, амаль метро. Прамысловы каталог. Утворцы ланцужок ці фінансаваць будаўніцтва новай прамысловасці. Ага. Так, тут... Ё-моё! Это увогуле тое, што было пабудавана. Тонны жалезанай руды, зерня... Ух, да халеры ўсяго. Давайте возите на тягничках каточков. Да и я бы счастливый был, коли бы так. Будем лечить, что каточки водит транспорт. Давай так думаем. Короче, еще что будет, все керуется каточками. Домой здесь. Так, давайте тягничок. Менюшки трошки я еще не призвычайны да их. Нам потребна... электрифікаваная чыгунка. Монорейковая дорога есть. Добра. Давайте звычайная чыгунка. Нам патрэбна станцыя чыгуначная. Пабудуем вось такую. І няхай яна будзе даволі доўгая. Давайте. Яна будзе на 4. Можа занадта. 3 давайте. Вось. Немагчыма, забаронена падчас паузы. Блин, а я не... Чаму забаронена падчас паузы? Мне не падабаецца. Блин. Я натискаю не то. Можно? О, ось. Стрелочками можно контролировать. Так, вось тут мы побудуемся. І гэта у нас, у прынцыпе, і будзе наша... Два тэрміналы у нас ёсць. Паміж імі трэба пабудаваць жалезку. Чыгуначка у нас пайшла. Ось. Оп. Так, нормально. І вось сюди у нас, правильно? Правильно. Сюди. Вось яна наша чыгуначка будзе. Яна дабудоўваецца там яшчэ прыходзіць у парадак. У нас гэта першая чыгунка, і нам плацяць. Галоўнае, мы зарабляем ад таго, што дастаўляем. Нагадую, то бок, як бы не гледзячы на тое, што глобальна мы займаемся тым, што у нас падвышаецца інфраструктура ўсяго вось гэтай гіганцкай тэрыторыі, так? Але мы-то просто кампанія, якая займаецца перавозкамі. Нам не важна, што перавозкі там альбо у прадпрыемства праблемы. Нас гэта цікавіць толькі ў момант, калі прадпрыемства закрываецца. Вось. Так, зараз я узгадаю, як, по-моему, вось... мне патрэбна дэпо, по-моему, пабудаваць, так? Дэпо лепей паставіць 10, таму што калі мы будзем рабіць гэтую самую інфраструктуру вялікую, то мае сэнс, каб дэпо было дастаўляла з некалькіх месцаў. О, яшчэ, дарэчы, дрэва ёсць. Так, давайте дэпо вось тут паставім, каля вады.
Депо. Не то. Ще не туди тиркаю. Чыгунка. Депо. Будуем у гэты бок. Блин, да, я ожидаю падчас паузу будаваць. Ну... Так, ёсць. Далей з яго патрэбна вывесці жалезку нашу. Як бы нам так яе вывесці? Давайте вось так. І поедем вось так. Гэта будзе перасячэнне. Мне патрэбна вось так. Не? Не то. Вось так. І бакавое яшчэ. Вось так. Няхай будзе развілачка, яно будзе можна... Дэпо чым займаецца? Дэпо будзе падтрымліваць іх цягнічкі ў добрым стане. І таксама рабіць новыя цягнічкі. У выніку у нас атрымліваецца як бы дэпо, з якога... Ну, рэальна проста дэпо. Вось. У дэпо трэба пабудаваць цягнічок. І... тут да халеры ўсяго. Глядзіце, якая халера. У нас ёсць нават 2 цягніка галоўных. Яны каштуюць розны кошт. Давайте яго ў цэнтру там. Танк-паравоз Кірбі Пол і паравоз Чэнні юбілейны. Гэта лакаматывы, то бок яны будуць... яшчэ ёсць Гінзу А4. Ёсць розныя лакаматывы, яны вязуць, вядома, розныя вагоны. І вагоны таксама патрэбна падбіраць мэтава, то бок у нас, бачыце, ўсё гэта спіс розных вагонаў, якія перавозяць розныя штукі. Вы можете камбінаваць, напрыклад, у вас можа быць цягнік, які вязе, ну, як вы ў рэальным жыцці, у вас можа быць шмат вагонаў розных пачэплена на цягнік. І ён займацца будзе рознымі рэчамі. У нашым выпадку гэта цягнік, які займаецца толькі адной рэччу. Ён возіць дрэва. Таму мы робім спецыяльна пад гэта. Лакаматыў. Хуткасць вялікая нам не вельмі патрэбна. Так, кошты не халера сабе. Цягавае намаганне. Нам патрэбна ли нам... Вось у 35-м годзе літаральна выйшаў паравоз Гінзу А4, самы апошні. Яго надзейнасць 53%. Это ж халера поўная. А ты стары значна больш надзейны. Вось 34-го года 91 тысячу каштуе. Дарэчы, справа знізу на нашай грошкі, калі вы там бачыце, там мелка-мелкі надпіс. Я думаю, ведаеце што? Я зараз паглядзеў на прадпрагляд стрыма, я разумею, што вы можете ні халеры не бачыць. Давайте-ка я подвышу интерфейс. Ось. Мне і тыркаць яго будзе прасцей, і вам бачна больш. Во. Ну, нормально, мне падабаецца. І іконкі лепей бачна. І зверху, і знізу, і карацей усё гэта працуе. Так, вяртаемся. Цягнічок. Цягнічок нам патрэбны. Хутчэй за ўсё гэта будзе наш вось гэты Гінзу А4. Не Гінзу, вось паравоз Чэнні юбілейны. 34-го года. Кошт абслугоўвання. Дарэчы, я паставіў кошты ў злотых. Тут можна ставіць розныя валюты. Но, па ідэі, можна нават беларускі рубель стварыць. Але я не зусім зразумеў, як там, каб яно правільна працавала, таму я вырашыў, няхай будзе злоты. Вось. Бяром. Паравоз Чэнні юбілейны, набываем яго. Ён, дарэчы, дорага нам абыдзецца, 91 тысяча. Блін, чаму падчас паўзы не халеры рабіць? Гэта ж не цікава. Так, яго набылі. Да яго дадаем яшчэ вагон для драўніны. 30 тонн драўніны, так? Мы можам дазволіць сабе 3 станцыі, так? Ну, 3 клеткі гэтыя. Так. Каб яно улезла ў станцыю ўсё. Вось оно. Тады улазіць усё ў станцыю. Глядзіце, як я арыентуюся. Тут ёсць адзнакі, вось гэтыя рысачкі мелкія, так? І яны паказваюць, наколькі доўгім будзе цягнік. І гэты цягнік будзе даўжынёй на 3 клеткі. Ну, тут вось, побачце, 3 падзела. Вось. І вось яна наша станцыя якраз таки толькі на 3 разлічана. То бок, калі вы жадаеце больш доўгія цягнікі, то вам патрэбна рабіць больш вялікія станцыі. Гэта больш грошай на станцыі, гэта больш грошай на цягнікі, але, ну, трэба, каб уся інфраструктура падтрымлівала гэту справу. Вось. Добра. Ну, мне падаецца ўсё. Яго можна адпраўляць, так? Дзе там цягнічок наш?
Я не памятаю. Так, ось він ёсць. І нам патрэбна яго абраць яму маршрут. Вось он. Ставім яму маршрут. Ён будзе ездзіць вось адсюль. Вось сюды. Усё, конец маршрута. І запускаем яго. Усё. Едь. Поехал. Бачите? Наш перший цягнічок. Я нормально разлічу на 3 клетки, так? Так, ідеально. Навіна жыхары святкуюць. Першы цягнік прыбыў на станцыю Хмельна-Гурныя лясны. І пакуль ён не перавозіць нічога, гэта ён па тыпу тэставы праезд робіць. І зараз яго пачнуць нагружаць, то бок гэта пусты праезд быў. Зноў адзначылі жыхары, што першы цягнічок праехаў. Ён абышоўся нам у 1/5 ўсіх нашых грошай, каб вы разумелі, вось гэта канструкцыя. Мы можам такі дазволіць сабе яшчэ 4 максимум. Пачакай-ка, ты што, ты не поўнасцю загружаны? А як паглядзець, наколькі ён загружаны? Цягнічок. Там яшчэ можна выбраць, каб ён чакаў поўную загрузку. Добра. Вось налады яго. Гэта па тыпу налады транспарта, так, у яго маршрута. Так, ты... Без прыпынкаў. Поўная загрузка любым грузам. Пагрузіць, калі даступна. Вось гэта. Пачакайце-ка. Пагрузіць, калі даступна. Не, пачакай-ка. Я магу чакаць яго, а можа магу не чакаць. Я не буду чакаць. Ну, по тыпу... А можа, ну, маршрут тут недалёкі, так? Я думаю, што зараз нармальна будзе. Ну, то бок, няхай загружаецца, калі даступна. Поўную загрузку можна чакаць, але, ну, таксама не ўпэўнена. Просто станцыя толькі вось она загружаецца па крыху. 24 тонны. Я, можа, занадта круты цягнік пад гэтую задачу зрабіў. А лес не пачынае больш гэта самае. Так, продакшн граф. Драўніна становіцца больш. Ну вось, он 2000 зарабляе за одну поездку. Але гэта зусім фігня. 26 тонн драўніны. Ён не пачынае больш зарабляць. Ну, то бок там... Можа, реальна эфектыўнасць расце з часам, не? Давайте так, я магу паспрабаваць яшчэ пабудаваць сабе шлях вось сюды да гэтага леса, і мы будзем, карацей, загружацца ў 2 месцах. Ну, такое, ён, карацей... Так, толькі 26 тонн з'яўляецца за гэты час. Давайте пакуль яму выставім усё ж такі поўную загрузку. Так, ёсць. Няхай будзе поўная загрузка. Мне здаецца, там є залежнасць ад дыстанцыі. Чым далей, тым больш грошай. Добра. Я ўпэўнены, што на гэтых самых. Я думаю, што для людзей гэта працуе толькі. То бок, напрыклад, калі мы даставляем людзей, чым далей мы чалавека даставілі, тым больш грошай. А вось з тым самым, з цягнічка, ну, вось такім з грузам, ім жа пофіг, ну, глобальна. І галоўнае, каб даставляў. Ну, і чым больш ты даставіш, тым лепей. Давайте зробім яшчэ одну станцыю вось тут і паспрабуем. Давайте паспрабуем масток пабудаваць чыгуначны. Масток. Я вось тут яго пабудую. Кансольны сталёвы. Подвесные сталёвыя. В прынцыпе, нам просто нават самыя танныя падыдуць. Вылечаны сталёвы, вось такія. Ёсць. Пабудавалі масток. Чыгуначны. І мы зробім яшчэ станцыю. Так.
станцію чыгуначную, тэрмінал. І такую ж каляіну зробім. Ёсць. І пагналі, просто пабудуем тады вось так. Мы тады можам з такой канструкцыяй зрабіць, каб ён... Ой, не тое. Так. Мы просто тады можам зрабіць наступную рэч. Наш цягнічок будзе праходзіць 2 станцыі і будзе забіраць тое, што ёсць на іх. І ўсё. І будзе набіраць... Так, я мне падаецца памахнуўся трошки. Ось так патрэбна. І... Ось так працягнуць. І тут мы трапляем прямо. Ось. Ёсць. Бо ён загружацца так будзе вельмі доўга. Таму што літаральна лес не робіць столькі. Разумееце, у чым праблема? То бок у лесе просто няма столькі дрэва. Не так хутка... Ён ўсё яшчэ не запоўніўся. Так, там ёсць мудра пілава. Добра. Мондра. Хутчэй за ўсё. Такі модра. Так, ты у нас... Не, цягнічок. Цягнічок. Маршрут. Ты, калі ласка, як ёсць. Вось ён поўнасцю загруціўся. Ён зараз туды едзе. Я думаю, што мы можам... А як тут выдаліць, ісці, выгрузіць? Я магу дадаць канкрэтна. По тыпу... Блин. Без прыпынкаў. Ехаць праз, ехаць без прыпынкаў. Гэта як гэтую штуку наладзіць зараз? То бок, калі ён ужо ёсць маршрут. Так я яго павінен. Опа, даставіў, і гэта 12 000. Ну, як бы... Можа быць, насамрэч ад ну, як далёка залежыць. Можа быць, такую канструкцыю не варта было рабіць. Ну, ладно. Так, я жадаю. Дадаць у маршрут. Дык вось я трошки не разумею. Ты. Маршрут. І вось яно. Я могу просто націснуць по типу вось так? Не. Блин. Так ён узнікае. Так, зараз. Барацьба з інтерфейсом. Можа музычку адсоткаў на 10 зрабіць цішэй. У навушніках яны на адным узроўні з табой гучыць. Ужо цішэй рабіў, зараз зробім яшчэ. Так. Калі ў вас ёсць нейкія заўвагі па гуку, абавязкова кажыце, бо гэта штуку, якую я не магу кантраляваць. Так. Трэба разабрацца. Як дадаць у маршрут? Я магу выдаліць усё. У прынцыпе. Ну, а я ж потым просто націскаў на станцыі, так? А чаму яна нічога не дадаецца? Абяры канец маршруту ў спісе, потым новую станцыю. Дык вось глядзі. Ну, нічога не адбываецца. Можа, ён павінен быць у гэтым самым? У дэпо? Давайте яго ў дэпо адправім. Цягнічок паехаў у дэпо і адтуль пабудуем яму транспорт. Так. Такая ў дэпо. Ёсць. Вітаю, Crimson Dead. Так, мы будуем сваю транспортную імперію. Яна пачынаецца ў нас даволі проста. Мы пачынаем з аднаго цягнічка і 3 станцый. Даставляем дрэва на пільню. Потым з пільні будзем займацца тым, што будзем даставляць тавары ў гарады. Дарэчы, можа быць... За мінулы месяц 0 тавараў. Ну можа быць, таму што ён не звязаны, таму ён нічога і не робіць, таму што навошта яму рабіць. Яны проста піліць дрэва і ўсё. Так, вось зараз, калі ён на адпачынку, я магу дадаваць? А чаму не дадаецца? Я нешта не так раблю?
Ну ён літаральна, вось. Я раблю... А, вось зараз з'явілася. Вось кнопачкі. Бачыш? Вось карацей, вось зараз я на стрэлачку паказваю, да гэта не жадала чамусьці. А чаму без прыпынкаў ісці? Без прыпынкаў. Гэта поўную загрузку любым грузам. Не, давайте без прыпынкаў, то бок што можа загрузіць, тое загружае. Так. Усё, паехаў цягнічок. Паузу здымаем. Ён чамусьці не дадаваў, калі ён не быў у дэпо, то бок пакуль я нават менюшку не закрыў і не адчыніў па новай, толькі тады ён пачаў мне абіраць новы маршрут. Паехаў цягнічок. У яго транспарт просты. Ён едзе спачатку у Мондра-Пілава, потым у Хмельна-Гурне і потым у Тымбарк. Ён забірае каля 2 лясоў усё дрэва, якое там ёсць. Ён не будзе спыняцца на прамежкавых? Думаеш? Зараз ён у любым... Давай зараз паназіраем, таму што зараз ён робіць прабег. І... Тут на станцыі... А, там на станцыі сабралася драўніна. Вось зараз, напрыклад. Ён стаіць як бы быццам бы без прыпынкаў, так? Але там ёсць груз. Паглядзім, ён спыніцца дзеля гэтага ці не. Бачыш, ён спыняецца. Ён у сэнсе таго, што ён не чакае там поўнай загрузкі, нічога такога. То бок ён забірае, што ёсць, і едзе. І ўсё. Не праехаў? Ну, па тыпу... А, ну, у сэнсе, што ён... Не, я трошки не разумеў цябе, РВДАК. Карацей, ну, ён спыніўся, ён забраў дрэва, якое неабходна. А гэта тое, чаго я жадаў, як раз таки. Так што, ў прынцыпе, ён робіць тое, што патрэбна. А, з дэпо калі ехаў? Дык з дэпо, у яго ў маршруце, напрыклад, няма Хмельна-Гурна назад. То бок, у яго проста ў маршруце няма вось тут спыніцца. Ён адсутнічае, нават як станцыя. То бок, атрымліваецца маршрут заўсёды лясны, Гурная і... Вось гэта Мондра-Пілава, Хмельна-Гурная, потым Тымбарк і потым адразу Мондра-Пілава. Таму ён едзе сюды. Так, ну добра тады. Мне падаецца, цягнічок будзе зараз загружаны збольшага увесь час. Нават... Так, мне падаецца, ён з-за таго, што маршрут даўжэй. Так, з-за таго, што маршрут даўжэй, ён спакойненька будзе займацца гэтым увесь час. Цягнічок, разганяйся. Угару едзе. Так, машынка у горад. Можна паехаць у вялікі, у Хмельна-Гурне, але я прапаную Тымбарк, ён тут невялічкі і бліжэй. Разбяромся на мелкім. Так, дзе наш транспорт? Аўтатранспорт. Не, гэта не тое, я ўсё не туды трыкаю. Будаўніцтва аўтамабільнай інфраструктуры. Што у нас тут ёсць? Будаўніцтва гаража для аўтатранспарту для набыцця і абслугоўвання машын. Пры націснутым shift ацэнка кошту будаўніцтва. Waypoint on road. Вось гэта якраз, дарэчы, радочак не перакладзены. Так, будаўніцтва аўтобусных прыпынкаў, будаўніцтва грузавых тэрміналаў. Ну, то бок, прынцып той же самы. Нам патрэбны гараж, куды будзе заязджаць, дзе будзе падтрымлівацца аўтатранспарт. І нам патрэбны гэтыя самыя. І нам патрэбны канкрэтны тэрмінал, які будзе забіраць рэчы. Грузавы тэрмінал. Давайте-ка вось так зраблю. А, ён маленькі зусім. Прымая. Давайте яго, канкрэтна гэты тэрмінал, я зраблю вось тут. О, а чаго ён тут як быццам бы звязаны? Я магу яго па тыпу звязаным зрабіць. Так, я не до конца упэўнены. Тут ёсць праязны і ёсць тупіковы як бы тэрмінал. Давайте вось так. І вось он грузавы тэрмінал у нас атрымліваецца. Літаральна на каля станцыі, каля ўсяго. Вось ён. І з яго выязджае. Оп. Вось так. Ой, трошки не то я зрабіў. Быц. Конец года. А чаму там? А што там здарылася? Чаму я не магу будаваць тут? Блин. Так, давайте-ка гэта ўсё
Що там, блін, за галера така? Вони що будують? Не... Ти, блін, я ні халер не бачу. Я ще там зламав, не ще не зламав. Так. Ага, і тут він... А, зрозумів, і він потім на пагорок їде. Давайте у його у бок. Тоді, ось так. І... Ось так. Оп. Ну все, зв'язали, дорога зв'язана. Що у нас по грошах? У нас тут справоздача за год попередній, за 35-й год. Що там? Власне сродки, ми згубили тільки. Вітаю, я будь ласка. Пункт терраформингу есть. Почекай. Вось он. Панель змены ландшафту, посадки дрэў, усталёўкі знакаў. Я могу знесці дрэва. Садзіць дрэвы, набыццё зямлі для будучага выкарыстання. Окей, вельмі цікава. Выраўняць да вяршыні. Ага. Ну гэта грошай каштуе, а як бы, ну, ладно. Так, давайте. У нас есть терминал один грузовый. Нам потрібно товары гэтые доставлять. Давайте терминал поставим еще один. И потом депо бахнем. Дорога. Терминал. Не, это автобус. Вот грузовой терминал. Будуем такі ж. Ось тут. Там вышай трохи. Ось тут. Блин, заборонено подчас паузы. Во. Ось так, будет терминал у городе стоять. Нормально. Прямая... А, почекайте, прямая нічого. В сенсі нічого не прямая. Не подобається. Так, і он прямая пошту нічого. У сенсі, то бок у гэтым горадзе нейкія тавары нейкія, да, нават. О, вось, тут тавары прямо. У вялікі... Нам патрэбна будаваць у вялікі горад. Мы не можам тут увогуле па-іншаму зрабіць. Так, а чаму яно? Давайте тады... Пошта тавары. Давайте вось тут тэрмінал грузовы будзе. Бахнем яго. Оп. Я правильно ўсё зрабіў? Усё правильно зрабіў. Тады у нас атрымліваецца тэрмінал будзе вось сюды ісці. Ось так прикладно. Дорога. Потім ось сюди. Ось так. Оп. Готово. Дорога есть. Тады атрымліваецца, у нас есть два терминала. Мы звязали... У сенсі его згубили. Мы казино знайшов. Ніякого казино. Усё справедливо. Можна яшчэ рабіць тэрмінал уздоўж дарогі, каб клетку не займаў. Можна, але мне падабаецца ідэя... Глядзі, ну, я не ведаю, зноў жа, як гэта працуе тут. Просто яны жа будзе затор. То бок, калі ты робіш тэрмінал уздоўж дарогі, то няма куды грузавічку як бы стаць, каб разгрузіцца. І пакуль ён разгружаецца, ён блакуе дарогу. І ў выніку мы можам заторы атрымліваць сабе там, дзе мы не хацелі бы. Ну, і гэта я так па логіцы просто раблю. Таму тэрмінал, калі там толькі ўжо зусім месца няма, тады бы я ўжо рабіў кропачку адну для просто скінуць. Вось, але зараз я разлічваю, што гэты тэрміналы будуць вельмі важнымі, ну, па тыпу, тымі. Дарэчы, гэты тэрмінал можна было не зносіць. Можна было пошту сабе наладзіць, доставу пошты. З аднаго з Хмельна-Гурная у Тымбарке назад. Таму што ў Тымбарку няма тавараў. Яны не прымаюць тавары, яны прымаюць толькі пошту. Ну ладно. Ну і людзі хутчэй за ўсё будуць ездзіць. Можна будзе потым наладзіць яшчэ транспартыроўку людзей. Так, у нас ёсць, тады атрымліваецца два тэрміналы. Хмельна-Гурная і Тымбарк паўднёвы. Атрымліваецца, гэта ўсё адзін тэрмінал стала ў выніку. Грузавы плюс чыгуначны, то бок прям адразу з чыгункі нам могуць нагружаць у грузавы тэрмінал. Гэта круто. Так, і мне патрэбна для гэтага набыць сабе депо. Гараж вось он будзе. Няхай будзе вось тут. Да блин. Вось. Гараж ёсць. У гаражы
Набываем новый автомобиль. Автобусы, грузовики для вуглю. Так, грузовик для драўніны. Броневик? Что? А на во что ты? А на во что броневики? Тут что, нападают, что ли? Жывёла воска. Угу. Цистерна, паштовый фургон, грузовик. А можно дзесьці просто... броневик. А ты что возишь? А, мяшки каштоўнасці. Ага. У нас катошки возят людей ці іншых катошкаў. Катошки возят людей. Катошки усім кіруюць. Транспортная сістэма Мяу Экспресс. Вось. Так, товары, вось, ён знайшоў. Грузовик Балог. Ён 35-го году. Максимальная надзейнасць 75, но у мяне выбару не той, каб ёсць. Так. Ну добра, давайте яго набываем тады. Пакуль адзін набудзем. Да блин, нічога нельга рабіць падчас паўзы. Вось ён ёсць, но з'явіўся, і выставляем яму маршрут. Маршрут яму ставім адсюль да сюль. Усё. Няхай катаецца. Паехаў. Грузавічок робіць бур-бур-бур. Ну што ён там? Пакуль ён не будзе нічога вазіць, бо на станцыі ні халеры няма. Вось он. Жыхары святкуюць, першы грузавік прыбыў на тэрмінал Тымбарк Паўднёвы. Цудоўна. І зараз яно... якая справа? Ён адзін праезд зробіць, і пасля гэтага толькі пачнецца дастава... Ну, пачне з'яўляцца на тэрміналах рэчы, які ён павінен дастаўляць. Вось. Скрынка тавараў з'явіліся. 103 штукі. А калі 103 штукі? Гэта ж, наверное, мне падаецца, да халеры. Гэта ж столькі не патрэбна ў гэтым горадзе. Давайте пакуль наладзім, пакуль у нас час ёсць, мы можам наладзіць сабе доставу... О, такой першы грузавік прыбыў на тэрмінал Камельна-Гурна. Так, мы можам зараз сабе набыць новы аўтамабіль, і ён будзе паштовы фургон. МПС. 35-го года. Набыць. І ў яго... А, блин, я там не пабудаваў тэрмінал. Так, тэрмінал. Гэта гараж. Грузовы тэрмінал. Вось гэты. І вось тут паставім. Ёсць? Ёсць. І вось зараз ты ў нас будзеш ездзіць з Тымбарка у Хамельна-Гурна. Пытайся, паштовы ты наш. А, я яго не запусціў. Ён там. Дзе ён там? Спынены? Вось, паехаў. Усё. Выехаў з гаражу. Цудоўна. У нас зараз ёсць два грузавічка. Адзін дастаўляе тавары, другі дастаўляе пошту. У нас таким чынам будзе развівацца сам горад Тымбарк. А, насельніцтва. Можна ж яшчэ і людзей вазіць, правильно? Давайте яшчэ людзей павезём. З Хмельна-Гурна ў Тымбарк. Так. Блин, нормально так скрынак тавару. Мы столькі не паспяваем вазіць. Трэба будзе, мне падаецца, просто некалькі грузавічкоў адправіць. Здаецца, можна назву машынкам даваць. Я ведаю, што дакладна можна тэрміналам, по-моему, даваць назвы. Так. Машынкам можна даваць. Так. Можна, мне падаецца, тут усяму можна даваць назвы. Па выглядзе ўвогуле усяму, так. Акрамя вось гэтых прадпрыемстваў. Прадпрыемствы называюцца як ёсць, гарады можна называць. Назвы гэтых гарадоў гучаць як і назвы піва. Ну, польскія назвы. Тымбарк цёмная, Хамельна-Гурна светлая, ну, польскія назвы. Так, запомнілі, дарэчы, тут 277 жыхароў, тут 1299. Мне цікава просто, як яно, ну, развіваецца, хутенька, не хутенька. Так, пошта паехала, дастава людзей. Аўтатранспарт. Дарэчы, а гэта наш паштовы, ён... Там машынка зламалася. Паломка рамантуецца. Оп, адрамантаваўся.
Ты у нас аўтамабіль нумар 1. Блин, мне не падабаецца, што мне бы хацелася, каб у гэтым самым у транспорт Fuel працуе трохі па-іншаму. Вы ствараеце маршрут. І вы кіруеце маршрутамі, то бок вы кіруеце колькасцю транспарту на маршруце, а маршрут называеце як жадаеце. Вось, тут атрымліваецца трошкі больш мікракантролю, то бок мы на ўзроўні кожнай машынкі кантралюем. А у транспорт Fuel таксама можна кантраляваць машыны, але зноў жа ты ствараеш маршрут і проста кажаш: вось я купіў новую машыну, вось яна ідзе на гэты маршрут, і ўсё. Вось. Тут, у прынцыпе, можна есть функцыя як па тыпу скапіраваць машыну, я так разумею, на і маршрут яе скапірую. Просто нельга па тыпу абраць. Цікава, ці можна абраць па тыпу усе маршруты? Мапы, існыя гарады, субсідыі, станцыі, стан кампаніі. Асноўная інфармацыя пра кампанію. О, М. Блэк, дырэктар, гэта мы. Яго, дарэчы, таксама можна кастамізаваць. Так, рэйтынгі. Мне падаецца, вось тут можна паглядзець, так? Усе аўтамабілі можна. Вось іх можна групаваць, то бок я як бы не маршрутам, я ім групу назначаю і потым вырашаю гэта. І у нас. Няўжо пошта ніякая нельга дастаўляць? Не, вось пошта з'яўляецца, усё добра. Там кватэры пабудаваць. Пачакайце, тут колькасць знізілася. У Хмельна-Гурная стала менш людзей, чым калі я глядзеў. Там было 1299, а зараз менш. 1204. А чаму? Давайте пабудуем карацей транспорт паміж імі. У нас ёсць ужо гараж, нам толькі патрэбна прыпынкі рабіць, так? Там будынак знеслі. Добра. Транспорт з'явіўся, яны з'ехалі. Ды куды з'ехалі? У іх у горадзе, яны ў лес, калі што толькі сышлі. Яны жывуць у горадзе, у якім ёсць толькі адна дарога, якая едзе ў іншы горад, якую я пабудаваў. А ў тым горадзе людзей не дадалося. Я сачу за імі. Так. Аўтатранспорт. Так, не тое. Будаўніцтва дарогаў. Вось он, аўтобусны прыпынак. Толькі аўтобусныя прыпынкі, так? Яны атрымліваюцца. Вось іх можна і на дарозе паставіць, шчыра. Давайте вось так. Пасажыры тут. Падчас паўзы ўсё забаронена. Тут прыпынак ёсць. І давайте... Не ведаю, вось тут паставім прыпынак. Тысяча 104. Тут колькасць людзей толькі падае. Не, пачакайце-ка, вось зноў палезла ўверх. 1119. Ну ладно. Так, Хмельна-Гурная цэнтральны і Тымберг цэнтральны. Зараз нам патрэбны аўтобусік, я так разумею. Аўтобус, правильно? Так, аўтобус. МПС Регал 29-го года. Маршрут. Адсюль. Сюды. І запускаем яго. Паехаў. Аўтобус. Вітаю, Патэйта. Што ў нас адбываецца? Мы будуем сваю транспартную імперыю паміж рознымі гарадамі. Што мы зрабілі зараз? У нас гіганцкая карта. Вось па тыпу, зараз я набліжу. Гэта ўся наша імперыя зараз. Жоўтенькім можна пабачыць. 2 леса, з іх дастаўляецца дрэва на станцыю пільню. З яе робяцца тавары і вязуцца ў вялікі горад Хмельна-Гурная. І мы наладзілі яшчэ доставу пошты і... гэта што такое? Ты што тут робіш? Калі ты з'явіўся тут? Так, пачакайце-ка, мне трэба яго знесці. Так, ты? Пайшоў нахрен. Так, добра, прыпынак. Мы зрабілі доставу пошты і толькі што запусціліся аўтобус паміж двума гарадамі, паміж Хмельна-Гурнай і Тымбергам. Але мапа значна больш. Значна больш.
і яна аўтаматычна згенераваная. Можна гуляць сцэнарыі, напрыклад, можна, я адзін сцэнар хацеў бы па калупацыі можа запусціць яго, але нешта не трымалася ў мяне, я не стаў ужо дакалупваць. Там быў сцэнар на усе балтыйскія краіны плюс Беларусь. Вось. І я так разумею, там частка Польшы, і ў выніку такая вось мапа, на якой можна паміж рознымі гарадамі наладжваць сувязі. Як бачна, сусвет трошкі дзіўны, па тыпу кожны горад, вось горад, усё, ён сам па сабе адарваны. Мы будуем інфраструктуры паміж гарадамі, і гэта развівае гарады. Толькі ў маім выпадку чамусьці гарады прыходзяць у заняпад, наадварот. Тут стала яшчэ менш людзей, 247. Вось. Гарады я не кантралюю поўнасцю, яны не кантралюю, то бок моя задача толькі транспорт. Я зарабляю, моя транспартная імперія зарабляе на даставах. Кожная дастава дае мне грошыкі. Я павінен займацца развіццём. Калі я займаюся даставамі, гэта развівае бізнесы. Бізнесы будуюць яшчэ нейкія штукі, а я проста іх звязваю паміж сабой. То бок вы, гэта як SimCity, толькі у якім вы не робіце нічога акрамя транспарту. Вось такі канцэпт. Будынкі мяняюцца на новыя разам з жыхарамі. То бок спачатку мы абвальваем будынак разам з жыхарамі ўнутры гэтага будынку, а потым мы будуем новы будынак, і там з'яўляюцца новыя жыхары. Вітаю, Візантик. Прайшоў яшчэ год, 36. Дарэчы, у 36-м мы зарабілі 46 тысяч. Я віншую нас. Мы 46 тысяч злотых зарабілі. Здаецца, можаш хіба клеткі выкупаць, каб горад на іх не разбудоўваўся. Там была нейкая такая функцыя, але неабходнасці ў мяне няма ў гэтым. Я магу спакойна і без гэта пражыць. Наш бізнес нарэшце пайшоў у плюс. У 35-м мы толькі згубілі 200 тысяч, але ў 36-м мы нават зарабілі, нягледзячы на тое, што мы актыўна будаваліся. Вось. Так што ідзем у плюс, зарабляем грошы. 260. Нешта колькасць такая сабе. 14 будынкаў, пасажыры ў мінулым месяцы 21, максімум 41. Давайте, можа, сувязь яшчэ адным горадам. Давайте, вось, Кратошын Великопольскі, да яго аўтобус пусцім. І тавары можам, дарэчы, можам тавары яшчэ даставляць, не? Так, глядзіце, 404 скрынкі тавараў на пільні скапілася, нам столькі не патрэбна. Цягнік плюс 200 тысяч за год. Дарэчы, так, трэба паглядзець графікі. Не, пачакайце, гэта не графік. Справаздача, вось она. Цягнікі. Пачакайце, прыбыткі усяго. Цягнікі 200 тысяч, аўтотранспарт 10 тысяч. Ну, цягнікі вельмі карысныя. Яны могуць перавозіць шмат грузу і адразу, і зарабляюць больш. У прынцыпе, адзін з самых эфектыўных відаў транспарту, калі вы спрабуеце дастаўляць вялікую колькасць грузу. Нішто нават і блізка не параўноўваецца з цягнікамі. Вось, аўтобусы, грузавікі, гэта ўсё фігня. О, дарэчы, глядзіце, горад пашыраецца далей. Футбольнае поле тут пабудавалі. Ну, прыгажосць. Толькі што з'явілася. Так, давайте далей. Цягнічкамі. Што можам, можа нейкі бізнес запусціць тут? Гэта вугальная шахта. Ёсць куды-небудзь, куды яе можна скарыстаць? Тут патрабуецца жалезная руда, гэта не тое. Цягнік з таварамі. Добрая ідэя. У новы горад, так? А што калі мы зробім... Ну, проста ў гэты маленькі горад я не бачу сэнсу запускаць цягнік. Ён занадта маленькі. Там насельніцтва не такое вялікае, транспорт, не будзе так шмат людзей. Ён-то з часам можа і павялічыцца колькасць, але пакуль не. Давайте, можа... Ну, рэальна, тавараў просто да халеры. Іх накапліваецца толькі. Давайте яшчэ, вось што я зраблю. Я возьму гэты грузавічок. Это ты у нас пошту доставляешь, так? Давай-ка ты... Там была дзесьці па тыпу магчымасць яго просто скапаваць, не? Может тут дзесьці? Вось оно.
Дзесьці была функція просто скапаваць по типу. Давайте створым групу, да, вось гэта зраблю, таму што нешта ў мяне мутна ўжо атрымліваецца. Група 1. Так, ты у нас ідзеш у групу 1. Група 1 называется... Так. А як змяніць назву? Змяніць колер абранай групы, перайменаваць. Вось это, перайменаваць. Гэта у нас будзе тавары мельнагурныя. Тавары мельнагурныя. Не атрымалася перайменаваць. Можа быць патрэбна толькі на гэтым самым. На ангельскай. Так, давайте тады goods мельногурная. Я не буду специальные символы уживать. Так, мне подается только на ангельском. Так, техника, так, можно техника с товарами туда. Пошли станцию на одну колейку и у Каратышин. Так, я не поспеваю, почекай, я все еще наладживаю это. Так, еще одна группа нам потребна. Это у нас будет пошта. Так, mail. Хмельно-Гурне Тимборг. Чому не отримався? Дефісик не перема... Блін. Mail. Мельно... Ніяких особистих символів не використовувати. Гурне... Тимборг. Так, ён нельга ніякага символя ўвогуле дадатковага. Так, гэта пошта ў нас. Ёсць. І аўтобус, дададзім яшчэ одну групу. Гэта у нас будзе, парадак просто наважу, каб не блытацца потым. Гэта у нас будзе, хто у нас? Гэта у нас Passenger. Passenger, так, по-моему, пишется. Мельногурная Тимборг. Не улазить. Блин, меня обмежовано. People будет просто. People. Мельногурная Тимборг. У меня такая прикладная система у гэтым самым. У Transport Viewer я прикладно такое же раблю. Яшчэ колерамі лепей сабе змяняць. Так, у нас будзе дастава тавараў, у нас будзе няхай крэмавы. Пошта у нас будзе белая. А людзі у нас будзе можа пурпурны, вось. І у нас адразу становіцца ўсё трошки бачна. Во! Я тады іх магу адрозніваць. Я буду ведаць, што дзе катаецца. А чаму дэпо так далёка ад гарадоў? Не думаю, што чыгуначнікам зручна дабірацца да працы. Гэта не ўлічваецца ў гульне, то бок, ну, без розніцы. Дэпо лепей ставіць там, у цэнтры ўсяго. Ну, каб машынам было аднолькава выязджаць і прыязджаць у дэпо з любога боку. Гэта самае практычнае месца, куды атрымліваецца. Так, у нас ёсць 547 скрынак тавараў, іх да халеры накапліваецца. Трэба наладзіць даставу, карацей, гэтых самых тавараў. Давайте ў Кратошын паедзе, карацей, гэты цягнічок у нас. Я прапаную зрабіць асабістую станцыю дзеля гэтага. Вось так. По типу, каб не аб'ядноўваць станцыю, зробім яшчэ одну дадатковую. Чыгуначная станцыя. Вось так. Таксама будзе на 3 пазіцыі. Ну, то бок на 3 клеткі. Трохі занадта, мне падаецца, для яго будзе. Дадаць калейку просто. А як дадаць калейку? Ну, вось, по типу, у мяне ёсць Тимборг паўднёвы, так? Вось ён. І ўсё, я не магу яго рэдагаваць.
Я могу просто колейку по типу ось так херакнуть додатково, просто паралельно. Новую больше на тем же месте. Я тебя не разумею. Колькость колейна. А, вось так. Вось так. Вау, да цело, блин. Вау. Поглядите, якая штука. У мене тут вокзал цілий атрымаўся. Зразумеў. Добра. Далей тады нам патрэбна. Я нешта не заўважыў вось гэта калейныя платформы, вось гэтую штуку. Так, тады яна выязджае вось сюды. Я зраблю тут. Нам жа будзе неяк патрэбна, каб яно перасякалася потым. Вось так, няхай будзе перасячэнне. Гэта у нас выезд далей. І... Тут у нас можна было адразу ўлева ісці, ну ладно. Вось так. Так, мне патрэбна прыдумаць, куды паставіць гэтую станцыю адразу. Вось так, значыць, калі гульню не ўлічваецца, тады не трэба пра людзей думаць. Ну, навошта думаць пра людзей, якіх не існуе. Там невядома, хто працуе ўвогуле. Не, мы ведаем, што там працуюць каточкі. Каточкам зручна, яны на працу не дабіраюцца, там жывуць. Ну. А там нормально, яны наоборот. Спокойненько сабе ремонтуюць машыны. Так, я тут трохі гэта завіс сваімі думкамі. Так, дастава. А што, няўжо? Ты ўвогуле прыбытковы ці не? Ага. Дастава пошты нешта не гэта самае. Ага, пошту ён з Хмельнагурнай вязе у Тымбарк, так? Не, пачакайце-ка. Беленькі, гэта у нас пошта, так? А чаму ён на прыбытка ніякага няма? Дзіўна. Ні каточкаў, ні аватаркі. Так, выбачаюся. Каточкі, дайце пагляджу. Дайце-ка я на паузу паставлю, пагляджу, дзе там каты зараз. Можа, я вам камеру паставлю. Люцик зараз у гамачку, зараз поставлю вам. Зараз буде. Есть. Камеру. Трэба реально, мне падаецца, ўжо з такой актыўнасцю, ну, як часта я гэта раблю, патрэбна просто літаральна камеру набываць невялічкую нейкую. Прасцей будзе. Ну, у мяне вебка ёсць, але вебку незручна чапляць. Я зараз выкарыстоўваю телефон на гэтым самым, на штативе таким, ну, просто настольным по типу штатыў. Я яго набываў спецыяльна, каб можна было стрыміць нешта. Гэта мой аўтаматычны перакладчык, карацей, Google Lens і просто телефон на штатыве. Ось, гэта калі шмат перакладаць, гэта у асабістасці, калі даўно было там гіганцкія тэксты по типу гэтага, як ён, Landscape Torment, по-моему, гэта быў момант, калі я набыў, таму што я уже пасля там 10 стрымоў уже не вытрымліваў нормально з ангельскай перакладаць, у меня мозг ламаўся. Так, продзіраўся літаральна. А там яшчэ і такая складаная мова, што кабзда. Так, я нешта туплю. Камеру зараз. Зараз няхай запэріцца. Ёсць. Оно запэрілася. Камеру поставлю.
Трохи разбудил кота зноў з сваім варушэннем гэтым. Вось вам. Так, добренько. Поехали далей. Что у нас? Збіраліся чыгунку дабудаваць, так? Чыгуначка у нас пойдзе. Трэба тэрмінал правильно поставить. Тэрмінал. Ось чыгуначная станцыя будзе. Нам патрэбна толькі одна пакуль. Платформа. Пасажыры і пошта. То бок і тут ён дацягваецца, так? Мы можам, у прынцыпе, нічога больше не рабіць. Пасажыры, пошта і тавары. Давайте ўсё ж такі ось... нам тавары ж патрэбны, так. У гэты бок і вось так зробім. Я могу так пабудаваць? Тут пасажыры, пошта і тавары. Ну. Блин, забаронена падчас паузы. Неабходна роўнае месца. Ё-моё. Так, тады. Ландшафтны дызайн. Ландшафт. Работы падня... Не, выраўняць вось гэта просто. Вось так. Вяртаемся назад. Ты. І вось так пабудавалі. Ёсць. Ага, там, блин, там нероўна. Давайте тады выраўняем вось гэта. Вось гэта ўсё выраўнялі, і ўсё, і тут мы правядзем тады. Ландшафтныя работы правялі. У прынцыпе, можна просто адтуль цягнуць, так, правильно? По прамой. Вось, ёсць. Цудоўна. Ну, падымаем зямлю, да не толькі, ўсё падымаецца. Нашы грошкі так там падымаюцца, дарэчы. У 37 мы зарабілі ўжо 125 тысяч. Наши заробкі растуць. Мы, дарэчы, як кампанія для... Ну, мы ўзялі, як бы, быццам бы да пачатка гульні нам аўтаматычна выдана субсідыя, якую мы можам паспрабаваць выплаціць, таму што нам адсоткі патрэбна па крэдыту выплачваць. Давайте, можа, падвыплацім яе, тады нам... Я па краху буду яе выплачваць. Блин. Вось. Чаму амаль нічога нельга падчас паузы рабіць? Не падабаецца. Ось, я па краху буду выкарыстоўваць, то бок калі у нас будзе там 500-600, я буду па 60 тысяч па краху аддаваць. Ось, такім чынам па краху у нас і гэтыя соединання. Крэдыт. Так, Тымбарк паўднёвы. Нам патрэбны маршрут, так? Правильно? Я ж нічого не пропускаю. І нам патрэбна будзе свой цягнічок, новы цягнік. Так само возьмем, давайте, Чэнні юбілейны гэтае. Будзе нашым лакаматывам. Толькі ён хуткасць 112 кіламетраў у Г. Гэта што? У гадзіну, так. Я думаю, у год? Што? 12 кіламетраў у гадзіну. Так. Гэта неназначна хутчэй, але вельмі не надзейна. Не, пачакайце-ка, максімальная надзейнасць 80. Яна вырасла, раней была ніжэй. А чаму? Там той цягнічок на ремонт ад'язджаў. Так, давайте-ка тады. Ну, давайте, можа, новы тады. Ён трошки хутчэй, хоць і даражэй. Трохи даражэй абслугоўванне. Давайте возьмем, я паспрабую яго. Так, мы можам дазволіць яму яшчэ начапіць. Нам патрэбна, што? У нас пошту можна? Не, пошту мы не можам возіць, правильно? Блин. Так. Вагон для жывёлы, таварны вагон, тавары нам патрэбны. Так. Тавары на ось так. Да халеры. І зараз мы яго ставим маршрут адсюль сюды. Поехали. Что, ён не можа... Ён не можа туды праехаць? У сэнсе ён не можа туды праехаць.
А, можа патрэбна сістэма сігналаў, а то ён ну па тыпу не зразумее, што калі яму можна ехаць. Шлях заняты. А як гэта паглядзець? Ну па тыпу ён нічога не робіць дзеля гэтага. Ну ён не падказвае мне, што нешта не так. Шлях заняты, я зараз семафорамі гэта вырашу. Дорога сигналом вось оно, семафоры. Аднабаковы маршрутны семафор дазваляе некалькім цягнікам знаходзіцца ў адным сігнальным блоку, калі кожны з іх можа зарэзерваваць сабе бяспечны шлях. Не дазваляе цягнікам праходзіць з адваротнага боку. Светлафор, а ў чым розніца? Так, маршрутны семафор. Вось так. Так. І ўсё, ў прынцыпе, праблема вырашана. Вось так я тут пастаўлю яшчэ, няхай будзе. А чаму ён, куды ён паехаў? Ты чаго робіш? Цягнік 2 заблудзіўся, мне падабаецца гэта. Так. Выдаліць сігнал, ну добра. Так, чекайте-ка. Я просто падзяліў шляхі і дадаў другое дэпо. Не, я на гэта не згодны. Мы зараз усё вырашым. Забаронена падчас паузы. Вось так, усё, вырашым. Ён павінен зараз нармальна даць рады. Просто дзіўна, што ён не разабраўся. Ну, па тыпу, стаць на другую платформу. Я магу назначаць ім платформы, дарэчы, калі яны ездзяць. Так, вось ён паехаў. Я жадаю платформу назначыць яму. Тымбарк паўднёвы. Не разумею. Так можна было рабіць у транспорт Viewer, то бок ты мог там рэальна вельмі круты развязкі рабіць. Ну, і зараз можна транспорт Viewer 2 нікуды не падзеўся. Можна крутыя даволі развязкі рабіць, і ты мог рэальна выкарыстоўваць адну калейку для вялікай колькасці цягнікоў, так як і ў рэальным жыцці. Просто тебе патрэбна было рабіць месца, дзе поезд мог адстаяцца, пакуль іншы едзе. На жаль, я не ўпэўнены, як тут рабіць гэта. Ну, па тыпу, мне падаецца, я пасядзець падразабрацца, і ўсё бы атрымалася, але для маёй простай канструкцыі гэтага дастаткова. Ну, паўсюль семафорамі, у транспорт Viewer таксама. Ну, там правільна расставіць семафоры, і ўсё будзе працаваць. Просто дэпо, у транспорт Viewer вельмі дарагія дэпо. Ты не жадаеш шмат дэпо будаваць, ты жадаеш пабудаваць як мага меншых. Адзінае, што, дарэчы, у транспорт Viewer, я лічу гэта недахопам, тое, што ім не патрэбна на ремонт ездзіць. То бок аўто, ну, ты пабудаваў, ён выйшаў на маршрут і ўсё. Тут я бачыў, як яны заязджаюць у дэпо, каб адрамантавацца, ну, на твою падтрымку. У транспорт Viewer такое не працуе. Ну і, дарэчы, вось гэты шлях бы на транспорт Viewer яны бы такія, мы не ведаем, як нам ехаць. Вось гэтую штуку яны бы не разабраліся. Ось. Ну да ладно, яны даюць рады, і гэта цудоўна. У нас пайшлі грошыкі ўверх. Каторжык на цягніку 2 просто цягнуў увагу. Дарэчы, у нас гэты цягнічок, гэта у нас тавары, goods, Кратошин. Оп. Поломка. А чаму рэальна папрацаваў? Адзін раз катаўся і ўжо паламаўся. Ну і мне падабаецца, што яны ламаюцца, то бок у цябе можа проста ён стаць па дарозе дзесьці. Так.
Потому что технично у транспорт Hoover ты можешь транспорт, ну, просто забить і не паляпшаць яго. Ну, як бы ты можаш паставіць вельмі нізкую колькасць грошай на падтрымку транспарта, і транспарт будзе не ламацца, просто ён будзе больш забруджвання паветра рабіць, і ўсё. І як бы калі ты з гэтым, калі ну, і так прамысловай зоне дзесьці катаецца, ты можаш забіць на гэта. Так, тавары у нас едуць. У выніку Кратошын у нас 979 чалавек, я так разумею, ён пакраху пачне расці. Дарэчы, колькасць людзей ўсё яшчэ менш, чым калі мы пачалі у Хмельна-Гурна. Так, ты у нас тавары, так. А я магу просто скапаваць яго? Дзесьці была просто кнопка скапаваць потым, не? Goods Хмельна-Гурна. Блин. А я могу просто скапаваць яго? Ну, каб ён рабіў тое ж самае по тому же самому маршруту. По складанні новый бізнес. Я жадаю пакуль... ну, я бачу, што тут не наладжана. Тут тавару ўсё яшчэ больш, чым як бы ёсць. Нарэшце, продакшн граф. Зроблена ўсё роўна значна больш, чым перавезена. Наколькі памятаю, ну, у гэтым самым, зноў жа, у транспорт Hoover, калі тавар занадта доўга залежваецца, ён просто пачынае знікаць. Там трэба балансаваць, каб бізнес рос. Дарэчы, я гэтага тут не бачыў. У транспорт Hoover ёсць канкрэтна, што бізнес, вось які ён ёсць, ён развіваецца па тыпу. Ён мацней становіцца і больш можа вырабляць, калі ў яго пастаўкі дастаткова добрыя. Так, ну, у любом выпадку. Бізнесам зараз займемся. Я зараз я просто жадаю дадаць літаральна адзін. Тавары. Блин. Я дзесьці бачыў кнопку. А тыпу скапаваць транспарт. Не? Альбо я прыдумаў гэта. О, капіваць машыну. Опа. Падаецца, спрацавала, так? Так, літаральна я скапаваў поўнасцю машыну. А яно ў групу тую ж самую пойдзе, ці не? Бо тады увогуле цудоўна. Так, яны ў адной групе. Ідэальна. Зараз у меня там две машинки. Тое, што патрэбна, таму што, мне падаецца, у Хмельна-Гурна недастаткова коцяцца гэтага тавару. Так. Бізнес па складанні, кажаш, так? Я бачу, тут пільня ў рандомным месцы абсалютна стаіць. Гэта ў нас нафтавая свідравіна. Гэта у нас вугаль. Каля сопату. Гэта жалезная руда. Гэта вугальная шахта. Патрабуецца завод Старая Дукла. Жывёла, зерні і сталь. Не халеры камбінацыя, ну-ка. Ланцужок я жадаю паглядзець гэта. Сталеліцейны завод. Ух, не халеры, які завод складаны. А што ты робіш у выніку? Тавары просто. Тавары нейкая абстрактная абсалютна херня. Жывёлы навошта? Мне падаецца, гэта будзе па тыпу... Як ён? Кансервны завод. Нешта такое. Таму жывёлы і зерні. Мне падаецца, гэта кансервы. Так, ну, як бы сталеліцейны мы не я пакуль не пацягну. Дарэчы, фермы перавозяць і зерні, і жывёлаў. Бок тэарэтычна, калі бы я ведаў, дзе тут сталеліцейку зрабіць. А гэта і ёсць сталеліцейка, так? Тут жалеза ёй патрэбна. А дзе жалеза здабыць? І што ў нас такое? Просто вушка нейкая. Дзе жалеза? Электрастанцыя Бабова. Вугаль тут патрэбны. Шахта жалезнай руды, вось, дарэчы, я бачу першую. Завод Стары Волен. Гэта зноў жа заводик у нас. Зноў жа заводик. Што у нас па заробках?
У папярэднім годзе, дарэчы, зарабіў трошкі менш, але на гэты самы, на новую тэхніку згубіў 200 000, так што, в прынцыпе, справядліва. Блин, у нас одна пошта, дастава пошты, дарэчы, вельмі неэфектыўная, яна у мінус ідзе па грошах. Непрыбытковы бізнес. Але я буду рабіць яго, таму што дастава пошты хоць і невыгадная у нас атрымліваецца, але я спадзяюся, яна неяк дапамагае росту гарадоў. Спадзяюся. У сэнсе, прымае нічога. Пошта ўвогуле зараз не ў модзе, так? Мы здабываем дрэва, але не здабываем ніякай ежы. Мы ўсё ж у тэхніках бобрыкі, а не каточкі. Тым больш, што падзеі ў Польшчы. Не. Там дакладна каточкі. Каточкі на самазабеспячэнні. Так. Вугальная... Я спрабую знайсці бізнес, які не патрэбна пракладваць нам гігантскую нейкую штуку. Каб яна мела сэнс яшчэ. Так, гэта ферма. Это ўсё ферма лічыцца, так? Зерня. Зноў жа фермы. Блин. Остальная шахта нідзе тут паблізу не завалялася? Вуглю да халеры. Вось чаго-чаго, вуглю тут да халеры у нас навокал. Нафта. Добра. Вось она, железная руда. А что такое я там проглядел? Сталелитейный завод у Сопоте. И холеры достава будет тады. Железная шахта вось тут. Доставка вось сюды. А ці сапраўды нам плаціць за тое, што ну, чым далей? Бо калі рэальна яно не так, а яно ў жыцці не так, не халеры. Па тыпу, ты павінен знайсці шлях, які танны. Усё. Ну, просто танны шлях. Вось. І тым, хто набывае тавар, абсолютно пофіг, як далёка ты ехаў, і яны не будуць як бы больш плаціць за яго. Просто такая дыстанцыя, мне падаецца... Не, тэхнічком як бы вырашаецца. Просто яшчэ і фермы гэта аб'ехаць быў. Пра далёкасць у туторыяле казалось пра людзей. Ну, па тыпу, у туторыяле дакладна казалася пра людзей. Людзі плацяць больш за больш далёкую, ну, за больш далёкае падарожжа. Гэта мае сэнс. Гэта лагічна, насамрэч. Дарэчы, наконт лагічна і людзей. Аэрапорт. Як наконт таго, каб людзей павазіць, а? На нейкую вялікую дыстанцыю, а? Наконт такая ідэя. Узяць, напрыклад, вось ад, не ведаю, ад Хмельнагурная, які ўсё змяншаецца насельніцтва, дарэчы. Мы пачалі пашыраць горад, горад пачаў загінаць проста. Чаму-то? 284 пасажыра, ні халеры тут жадаючых пакатацца. А тут один пасажыр. Аўтобус няблага зарабляе, я так разумею, так? Что у нас по грошах у тебя? Статистика. Прибыток все лето. 8 тысяч злотых. Летость 27 тысяч злотых. Слухайте, може нам автобусу понабудовать? Дивні нейкія каточки, мало того, що працюють, дик яшчэ і на самозабеспячэнні. Ну, у реальному житті, звичайно, наоборот. Блин. Давайте яшчэ на гэты маршрут поставим, карацей, больш аўтобусам. Пару нават поставим яшчэ. У депо. Мне патрэбна, так? Капіраваць машину, і мне патрэбна знайсці гэтую фіолетовую восьму. Блин, забаронена падчас паузы. Ён жа рухаецца, незручна. Вось. Яшчэ два адправілі на гэты же маршрут.
У Кратишин можна подовжити автобус? Можна. Я думаю, до речі, транспорт поміж Кратишином і Хмельне-Гурне було б лепей. Я нават увогуле думаю, гэта два вялікіх горада, так? Блин, я не так блізка, што я б просто чыгунку тут праклаў, бо, ну, вялікая колькасць потоку будзе. Тут же шмат людзей жыве. Паштовы прыпынак больше не прымае пошту. Дык вось мяне гэта, тыпу, куды яна з'ехала? Пошта. Давайте терминал новый. Я вось так поставлю. Не, давайте вось так увогуле поставлю. Оп. Эту дорогу парковую. Ось так. А гэта выдалю. І я зараз зрабіў вялікую памылку. Няісная станцыя у заданнях. Маеш рацыю? Ты, калі ласка, новы маршрут выдаліць. І як мне ісці? Вось мне кнопку ісці патрэбна было ў гэты час націскаць. Я зразумеў. Там была кнопка спецыяльна, каб маршрут абіраць. Так, ты у нас дорога не звязана. Да блин, падчас паўзы ўсё забаронена. Так. Где там паштовы ты наш? Хмельне-Гурне, ісці Тымбург. Ось. Усё, я могу зараз нормально рэдагаваць маршруту без неабходнасці ў дэпо адпраўляцца. Прымае нічога, блин, так не спрацуе. Блин, ты маеш рацыю. Эх. Усё не так, усё не так. Не заўважаю. Да блин, мне не падабаецца, што нельга... Я люблю рабіць, калі, ну, мне даюць час. Ну, па тыпу нічога не рухаецца, я люблю на паўзе гэтыя штукі рабіць. Так, добра, тады. Тады можна на паўзу, ў прынцыпе, не ставіць, па тыпу, навошта? Калі кожны раз. Так, вось. Ідзе, тут пошта будзе. Усё, нормально. Я тут перараблю гэту штуку. Ты у нас. Тымбург Даліна. Ён знайшоў новы шлях. Таму нормально, ён сам дасць рады. Так ладно будзе, ну вось напісана. Блин, а чаму? Яно ж пісала пошта. Што за халера? Яно літаральна пісала пошта. Што за херня гульня? Зараз. Я просто, ну, поставіў тады, і мне падалося, ну, можа, я неуважліва зрабіў, я такі, ну ладно. Вось, глядзі. Я калі наводжу, мне паказвае, прымае і... прымае, прапаноўвае. Ён не прымае пошту тады. Давайте вось так тады. Вось так. Усё. Гэта найлепшае, што я магу зрабіць тут. Ён просто по тыпу адпраўляе пошту, але не прымае яе. То бок дзіўная херня, ён як бы адпраўляць. О, дарэчы, з'явіўся домик адразу. Вітаю, Цумок. Я спрачаюся з гульнёй, таму што гульня робіць нейкую херню. О, адзін домик з'явіўся, адзін домик разваліўся. Што, зноў пошта адваліцца, не? Не, пошта на месцы. Добра. Кратышин? А што Кратышин? Кратышин нормально ўсё. Усё добра ў яго. Новае прадпрыемства. Нафтазавод будуецца каля Мотвава-Морска. Добра. Новыя прадпрыемствы, але ўсё далёка. Кратошин не прымае тавары? Што? Халера. А чаму? А чаму? Гэта ж, ну, лухта нейкая. Па тыпу дом з таварамі далёка ўехаў кудысьці? Тавараў яны адмовіліся. Зараз я вам адмоўлюсь ад тавараў. Як жа дзяўблі.
і я ўсё зламаў. Дык я нічога не рабіў. Як так атрымалася. Так, давайте поставім вось тут. Пассажиры пошта. Яны літаральна поўнасцю. Тут няма тавараў больш. А, не, пачакайце-ка, не, ёсць. Я ўлева зверху гляджу. Блін, забаронена падчас паўзы. Патрэбна роўнае месца. Блін, гульня. Просто пабудуй, а? Так. Вось так зробім. Тут робім. Жадалі сабе зялёныя пасадкі, прыгожую прыроду. Вось вам, блін, станцыя будзе. Як вам такое, а? Жывіце з гэтым. Так, мы зробім зараз... Я перабудоўваць ні халеры не буду. Я пакіну 2 станцыі гэтыя. Блін. Зямлю патрэбна вырваць. І скрозь гэты дом я пабудую, карацей, жалезку, таму што ідзіце нахрен. Я не магу скрозь дом будаваць. Вы бач будынак? Нахрен ідзеш. Так, выпраўляем. Гэта яшчэ не выпраўлена. Дзе ты у нас? Паехаў цягнічок, які ў нас ёсць. Мы яго... Кратошын мы гэты великапольскі прыбіраем. І ісці да... Вось так, цэнтральны. Усё. Выправілі. Ну... Вось з-за таго, што яны адмовіліся ад тавараў, таму дому знеслі мы. Не жадаеш тавары прымаць, вось табе, карацей, цягнічок у тваёй ваннай. Блин, яшчэ і цягнік зламаўся. Окей. Так, давайте-ка. Я реально жадаю пабудаваць вось тут дзесьці, напрыклад, жалезку, яшчэ цягнічок. І каб ён катаўся просто транспартны адзін. Давайте так зробім. Я просто жадаю гэта зрабіць. Тут в гэтым няма ніякага сэнсу, я просто жадаю гэта рабіць. Дарэчы, можна іх ганяць з картошына ў картошын, толькі месца не хопіць. Ну, у сэнсе таго, што мне ж ганяць яшчэ і транспартныя гэта. Мне патрэбна тады спецыяльна рабіць вось тут, вось, каб цягніку было дзе прыпыніцца, вось тут, напрыклад, каб прапусціць адзін з іншых цягнікоў. О, глядзіце, гэты пачаў прымаць тавары. Вось і пачвара, а? Там будынак перабудавалі, вось бачыце ціск які сацыяльны, карацей. Я знёс домік, і яны напужаліся, і тавары... Зараз абедзве станцыі прымаюць тавары. Так. Прапанова, карацей. Мы бяром, вось так, гэтую штуку пашыраем на 2 платформы, вось так робім. Вакзальчык. Так. І на гэтым вакзальчыку мы робім новы шлях. Мы будзем пошту ганяць і гэты самых, і людзей. Ну, людзей мы уже так з дамамі ганяем, так што, ў прынцыпе, нічога новага будзе. Алера, як ты так працуеш, а? Вось так. О, нормально. Так, тут у нас будзе адзін тэрмінал. Я, можа, адразу двайны зраблю? Ну, просто каб на потым было. Давайте адразу двайны. Вось так. Спачатку выдаліце дарогу. Добра. Зроблена. Оп. Вось такі тэрмінал будзе. Гэта на потым. Гэта на выраст. Яно мне не патрэбна зараз. Вось так. Оп. І вось так. Ёсць. Ёсць. Мы пусцім адзін цягнік, які будзе рабіць наступнае. Гэты цягнік... О, грошыкі. За папярэдні год плюс 80 тысяч. Ну, няблага. Мы ў плюс ідзем. Давайте, дарэчы, яшчэ дадзім трошкі крэдыт наш. Крыху будзем яго аддаваць.
Наша пазыка ўсё больш, ўсё менш і менш. Мы замяняем грошыкі адны на іншыя. Так, выбачай, кратоўскі, великапольскі, вялізнапольскі. За стырном лагіста працуе стажёр. Так. Глядзіце, мы зараз зробім адзін цягнічок, і гэты адзін цягнічок будзе адначасова вазіць і пошту, і людзей. Вось такі план. Які сэнс ад паўзы, калі на яе нельга ставіць вол? Так. Неправільную... Бляха. Так. Немагчыма выраўняць ужо роўна. У сэнсе роўна. Там ні халеры не роўна. Я зараз тут вам все параўняю тут. Оп. Не тое. Вось так. Гэта павінна быць нармальна, так? Спадзяюся. Не? Спачатку ўдаліце чыгунку. Лёгка. І... Выраўняць. Оп, выраўнялі. Вось, зараз лепей. Ты ідзеш уверх. Ты ідзеш управа. Ты ідзеш улева. І вам яшчэ вось гэты... Вось так запомнілі. Так, дэпо ёсць. Інтэрфейс перакладзены, а назвы гарадоў не. Не, назвы гарадоў можна абраць, якія назвы гарадоў будуць. І я абраў польскія назвы гарадоў, таму што беларускіх там няма, там, па ідэі, дзесьці можна пак спампаваць, мне нехта ў цютары пісаў, што можна пак знайсці, якія з беларускімі назвамі гарадоў, але я не знайшоў дзе, і я прачытаў гэта літаральна перад стрымом. Таму я перад стрымом паспрабаваў натыркаць, але я не знайшоў, дзе ў інтэрфейсе спампаваць гэтыя. Тут, дарэчы, ну, шмат чаго можна дапампоўваць, пры гэтым самой гульнёй. Вось, ты просто бярош і пампуеш, тыркаеш пару клавіш тут і атрымліваеш сабе новы пак, напрыклад, транспарту. Гульня бесплатная, дарэчы, абсалютна. Называецца, яна OpenTTD, але гэта па тыпу порт і паляпшэнне Transport Tycoon Deluxe, які выйшаў там у барадатым годзе і ад кампаніі Microprose, калі вы такую памятаеце. Існавала такая. Так. Новы цягнік. Гэта у нас будзе вось гэты юбілейным. Дарэчы, у іх па краху надзейнасць падае. У некаторых з іх з часам. Нам вельмі магутна не патрэбныя, нам дастаткова будзе такі. Забаронена падчас паўзы, ну вядома. Так, мы бяром туды больш пасажыраў. І адзін паштовы вагон. Вось. Атрымліваецца 4 пасажыра, адзін паштовы. Мы ставім яго, каб ён не катаўся адсюль. Вось сюды. І адпраўляем яго. Паехаў. А ёсць кнопка, дарэчы, каб зачыніць усё, таму што неяк напружвае зачыняць кожны раз. Мне гэта Age of Empires 2 нагадвае тройкі, выключна візуальна. Мне нагадвае... Як ён? Блін, была... Ну, хапае старых гулін, якія вось такія ізаметрычныя, яны літаральна вось адзін у адзін. Age of Empires, по-моему, быў больш прасунуты візуальна. Так. Зараз цікава, вось ён ёк ён будзе. Опа, загружается. Набираются пассажиры. Мяшкі пошты. Пайшоў. Зараз будзе... Ён, дарэчы, будзе вельмі карысным. Таму што, ну, нормально так і пассажираў набярэцца, пакуль ён катаецца. Адзінае, што дыстанцыя не вельмі далёкая. Вой, загрузка подвышаецца. 27. Ну і нормально.
У нас у выніку абодва гарады будуць расці зараз. Мне падаецца, дарэчы, тут былі дамы, толькі яны каля вакзала нешта вырашылі перасяліцца ад вакзала падалей. А гэта ўсе шашы пацякаў паміж гарадамі, каб канкурэнтаў маршрутчыкаў выціснуць з бізнесу. Дык глядзі, з гэтага гульня пачынаецца. На ўсёй мапе усе бізнесы, ўсё не звязана паміж сабой, мы сваю імперыю будуем і увогуле не ведаю, як яны жылі без нас. Адмоўна расці будзем. Дык вось, глядзі, у меня колькасць людзей, усё падае. Хмельна-Гурны ўжо 800 людзей. Па-мойму, калі я не памыляюся, у нас было там 1200, ну вось, дарэчы, 900 стала. У нас было 1200, 1300, нешта такое. У нас быў развіты горад. Тымбарк быў 277 людзей. Маленькі утульны гарадок стаў 242. Ось, я не ведаю, як яны тут перабудоўваюцца і развіваюцца, але па выглядзе становіцца толькі горш. Я тут ніхаяра не дапамагаю. Так, пошта, ось разгружаю ўсё. Ну, в прынцыпе, нармальна. Гэты цягнічок даволі карысны. Пайшла дынаміка. Калі ўсе стаў яшчэ менш і яшчэ утульней. Дарэчы, у іх жа там... глядзіце, яны стадыён пабудавалі затое. Пры нас. Ну, дзякуючы нам. Навошта ім стадыён, калі ў іх людзей... не, пачакайце-ка, вось зараз вырасла колькасць людзей. Раптоўна. Гэта першы горад, які вырас, больш, чым ён быў да гэта. 37 людзей. Калі ўсе тэлепорты сапсаваліся, людзі былі вымушаны зноў вучыцца перасоўвацца фізічна. Ну, так. Там, дарэчы, зараз які год? Зараз 1940-wy. Так. У нас. Што мы можам? Давайте новы бізнес нейкі замутім. Ліцейны завод ёсць, так? І я бачу... дарэчы, вось, гэтага заводу тут не было, гэта новенькая. У нас ёсць сталеліцейка, а потым куды яно ідзе? Просто на завод ідзе, так? Давайте, карацей, вось гэтую жалезную руду будем завозіць карацей, жалезная руда ідзе на сталеліцейку, сталеліцейка адпраўляе ўжо на завод. А завод у нас бліжэйшы дзе? Што я не бачу. А можна неяк фільтр па тыпу зрабіць? Прагляду. Будынкі прадпрыемствы. Мяне цікавіць канкрэтны тып прадпрыемства. Прамысловасць, вось яна. Мне цікавіць нафтазаводы, нафтагідроўня... Нафтовая платформа, лес, завод. А ё-моё, мы літаральна ў лімба, дзе няма ніякіх заводаў. Бліжэйшыя? Вось тут. Дзе ён тут? Зараз падсвечваюся. Вось он. Знайшоў. То бок тэарэтычна мы можам вось раз, два, тры. Далёка. І гэта на яго яшчэ прыйдзецца жывёлак і зерне весці. Тысячагоддзямі гарады жылі ізаляваны, і тут адзін каток вынайшаў дарогі. Ну, галоўнае, я нічога для гэтага не рабіў, дарогі проста вынайшліся. 1940-wy, а ты не лічыш, што мы працуем над інфраструктурай не ў лепшы час? Ну, ужо позна. Ён не злы тучын, ён тычын. Ён злы тычын. Злы нават. Злы тычын. Да вы глядзіце, тут вось гэтай Тымбарк Швентакшыскі.
Ось вам. Назва. Ніжэй каля крушвіцы. Я не бачу крушвіцу. Я не бачу крушвіцу. Адзываем. Сандомеш і... Крушвіца Дольна. І ёсць яшчэ Нідзіца Велька. Счельно. Ольштынак Мнейшы. Легіоново Швентакшыске. О! Зуи Пётрков. Ось такі зуи. Добра, так, мы трохи гэта у польскую паглыбіліся. Нам патрэбна будаваць. Вырашаем усё цягнікамі, выключна цягнікамі тут. Далёка ехаць, шмат вазіць. Хутчэй за ўсё прыйдзецца будаваць яшчэ і платформу доўгую, карацей. На 4 пазіцыі. Вось такую. Блін, зноў забаронена падчас паўзы. Паром пабудаваць неблагая ідэя. Толькі давайте зараз шахтамі разбярэмся. Поехали. Тут. Ось так. Будуем. Ви бачите, каточок зайшов. Я зараз зрозумів, жонка прийшла і каток зайшов. Що йому там робити, спати? Дуже цікаве, у інше місце зараз відбувається. Так що, покуль без камери, я вам верну аватарку. Ось нехай каточок буде. Так. Ёсць. Гэта я прапаную. Блин, мне же один и той же цягнік не падыдзе под гэтую справу, так? Таму што яны вельмі... Хутчэй за ўсё не падыдзе. Давайте спачатку один пабудуем, я пагляджу, што там за цягнік. Я бы просто ўвогуле один цягнік пусціў, і яно бы па колу бы катаўся, то бок. Гэта самае. Ён едзе з шахты ў лясны, ад ляснога ён едзе да заводу, ад заводу ён едзе зноў да шахт. Вось такі мотоцикл. Навошта патрэбна пауза, калі... Вось у мяне тая ж самая праблема. Навошта гэтая пауза тады? Вось, я не магу не будаваць. Я магу рэдагаваць толькі некаторыя назвы, там, ну, вельмі абмежавана. І нават калі я жадаю скапіраваць транспарт, то мне патрэбна гэта рабіць лайв, то бок пакуль транспарт едзе. Это ўвогуле самая абсурдная фігня, таму што навошта мне тады? Так. Давайте. Оп. Але я так разумею, гэта нейкая, ну, асаблівасць, скажем так, рухавіка. Таму што я не бачу ніякай нагоды больш гэта рабіць. Так. Ёсць. Мы бяром, будуем тут новы цягнік. Возьмем вось гэта юбілейныя. І глядзіце, вугальная хопер для зерня, драўніна хопер для жалезнай руды. Вось она, для жалезнай руды і вагон для сталі. Это два розных вагона. Мы можем тэарэтычна, у нас даволі доўгая платформа. Мы можем 50 на 50 зрабіць. Тут нельга будаваць, Цмок, тут нельга будаваць гарады, тут можна перайменаваць гарады. Але ёсць праблема. Гульня чамусьці не ўспрымае ніводныя, толькі стандартныя сімвалы ангельскага алфавіту. І ўсё. То бок той же самы, я не магу напісаць тыя ж надпісы, якія тут ёсць. Напрыклад, Тымбарк Швентакшыскі я не напішу. Я слово Тымбарк напішу, Швентакшыскі не напішу. Вось. Ну давай паспрабуем.
Замест злий тычын. Не, тычын мне так і так падабаецца злым. Нормально. Так добра. Вось, тут есть зелёная крыніца. Давайте будзе злы рэльеф. Я паспрабую. Злы рэльеф. Вы глядзіце, спрацавала. А з транспортам не працавала. Ну ладно, окей. Працуе, могу пераназываць. Так. Давайте реально, мы возьмем один тягнік. Так, это не тое. А, яно яшчэ забаронена падчас паузы, ну вядома. А што я яшчэ чакаў? Так. Я зараблю, карацей, тягнік, які будзе адразу две рэчы перавозіць. Мне далёка ехаць. А можа гэта не такая добрая ідэя? Не, давайте разделім усё ж таки. Ты? Зробім две платформы. А, ну так, я ж ні халеры не магу будаваць, пакуль пауза. Так. Чыгунка, ты, две. Вось так. І мне трэба выраўняць гэта ўсё справу. Ёсць. Ёсць. Давайте один тягнічок запустим, а то что ён там усё ніяк без ніякага. Город не развивается. До речі, вось гэта цікава. Город не написано, что город не развивается. Город расте раз у 200 дзён. Ага, добра. Город расте раз у 72 дні. А ты? Раз у 143 дні. Цікаво, чаго гэта залежыць. По типу того, як активно доставляю усё. Ладно. Так. Oxygen not included. 2500, дякую, великий редак. Что у нас, до речі, по часу? Ми 10 праз 5-10 хвилинок будем ролить рулетку, тому коли у вас є жадання. Як працює рулетка? Чим больш балаў у гульні, тим больш верагодна, што яна пераможа. Перамагчы можа любая гульня, акрамя каапаў і стрымоў, якія, ну, такія по типу асаблівыя. Вось. Так што любая гульня, сінглплеерная гульня спакойна можа перамагчы, мы ў яе будзем гуляць тады ў аўторак. Вось, вы можаце падвысіць верагоднасць гульні, якая вам падабаецца, просто закінуўшы на... OpenCTD атрымала сабе яшчэ 100 балаў. Дякуй. Так, гэта я нешта не туды гляджу зараз. Тягнічок. Новый тягнічок. Давайте, можа, возьмем вось гэты вялікі. Паравоз Гінзу А4. Ён больш дарагі, але ён і мацней. Я думаю, што з цягам часу ён будзе больш карысным у выніку. Але ж і дыстанцыя не такая вялікая. Не, ладно, давайте возьмем. Няхай будзе. У яго просты маршрут. Вось так. Вось так. Яму патрэбна яшчэ дадаць. Дзе там было... Опер для жалезнай руды. Я, по-моему, зарабіў даволі вялікім яго там, на 4 платформы, так? Няхай будзе. Поехал. Катайся. Мне падаецца, ён нават занадта доўгі для гэтай справы. — 162 тонны. Ну, можа, ён максимум будзе перавозіць кожны раз. На выходных едем у злы рэльеф будаваць сядзібы і гамблець. І ў гульні гуляцца. Вы забыліся пра гульні. Так. Нам вельмі далёка гэта будзе. Ух, як там ехаць. Так, так. На поўдзень, далёка. У папярэднім годзе мы зарабілі мінус 118 000 злотых. Гэта таму, што мы новы цягнік запусцілі.
Так, у нас один автобусик ни холера не зарабляє. Это недобро. Так, там что-то некая холера отрымливается. Так, мы наближаемся. Там мосток еще придется побудовать. Вот так. Тут спуск. Так. Блин, а тут простей будет выровнять, я так разумею, так? Не будуем. О, ось так просто зробимо. Сюди. Ось так. І тут у нас мост буде. Треба мост побудувати. Пішов чугуночний мост. Ось отсюди і сюди. 240 километров. Давайте консольные столевые на... Блин, они тут дорожнюються мали ніяк. Давайте ось такі. Самые дорогие. Так. А як на гэтым канале балы працуюць? Голосаванне... Так, зараз у меня зникло. Голосаванне кожны тыдзень новае. Глядзі як. Ты бярош узнагароду, будем гуляць у гэта. Там, напрыклад, на... назвы паляцелі. Флонкавічы. А гэта куды? На каго мы аддаем? На Мегапазерскі. Так вось, балы як? Ты можаш браць... Давайте, можна на паузу поставим, а то я не... Можна і не на паузу, просто каб нешта рухалася на экране. Вось так. Як балы працуюць? Ты можаш браць узнагароды, будзем гуляць у гэта. Там некалькі тыпаў гэтых узнагарод за розныя колькасці балаў. Гэта літаральна одна і тая ж узнагарода, просто можна, ну, для зручнасці зроблена іх больш, каб вам можна было не тыкаць шмат разоў одну і тую ж узнагароду. Дык вось, ты, калі націскаеш, абіраеш, будзем гуляць у гэта, ты можаш увесці назву гульні. Ты можаш увесці любую назву, як заўгодна. Калі у спісе ўжо ёсць такая гульня, то яна дадасца на рахунак гэтай гульні. То бок, напрыклад, адзінае, што назва павінна ідэальна супадаць з тым, што ў спісе ў нас. Інакш ён створыць новую, як бы, копію. Вось, напрыклад, у нас зараз пайшло на The Procession to Calvary адпраўляецца 1000, і гульні ў спісе, калі гульня перамагае, напрыклад, на сёння перамагла Transport Tycoon Deluxe, то бок мы гуляем у гульню пераможцу. Калі яна на першым месцы апынаецца ў чацвер, то мы гуляем у яе ў пятніцу. Яе балы абнуляюцца і іх становіцца 0. Пры гэтым усе астатнія гульні застаюцца на месцы. То бок ты можаш галасаваць за адну і тую ж гульню на працягу доўгага часу і раней ці пазней ты яе прасунеш. Рулетка працуе, якую мы зараз запустим, дарэчы, праз літаральна хвілінак 5 можа, ну ўжо менш. Можа зараз нават запустим. Я можа чыгунку дабудую і запустим. Рулетка працуе трошки па-іншаму. Са спіса гулян таго, што вы нагаласавалі, мы ствараем як бы рулетачку, і чым больш балаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. І ў такую гульню мы будзем гуляць у аўторак. Так. І лепш менш пад'ёмаў рабіць, тады цягнікі хутчэй едуць, больш масткоў і тунэляў. Ну, я шчыра не вельмі заўважу, што яны... Так... Зарабіць тунельчык на ўзвышшы. Я не вельмі бачу, яны не вельмі запавольваюцца, на мой погляд. Я не вельмі бачу затрымкі такой моцнай. Таму я не вельмі хвалююся на гэтую тэму. Я згодны, гэта лагічна, але нармальныя цягнікі нармальна працуюць. На The Vampire The Masquerade Redemption адпраўляецца 9500. І яшчэ 9500. На ежа, дзякую вялікі. Цягнік гарыць, так, яны могуць ламацца. І яшчэ 9500. 7500 у нас адпраўляецца на Vampire The Masquerade Redemption. Так, давайте-ка, мы тут. Из-за того, что тут таксама будет отправляться 2 цягніка, давайте мы... Что мы можем зрабіць? Ён будзе, гэта у нас гэты завод, так? У яго будзе прыязджаць таксама сталь.
Акрамя сталі будзе яшчэ зерне прыязджаць і гэты. Яго можна зерне тэарэтычна, дарэчы, адсюль дастаўляць. І мы атрымаем сабе поўнасцю ўвесь цыкл. Давайте вось так пастаўлю. І буду прыязджаць з гэтага боку. Так. Там ні халера не бачна. Дайте-ка момент. Окей. Так, все добре. Так, у нас ёсць на завод. Уся гэтая чыгуначка праехала. Давайте-ка запускать цягнік тады сюды. А, цягнік запускать. А давайте просто депо поставим. Депо не такие дорогие, наколькі ўсё ж таки. Это простей будзе. Так. Колькі депо каштуе? Я могу поглядеть до того, як я его поставил. Ну ладно, давайте просто поставим. А, и он 3000. Блин, депо ни холера не каштует, можно забивать просто со своими этими конструкциями. Перайменаваць нейкі невялічкі горад. Так, у мяне было пытанне по типу, што пераназваць, бо гэта мог быць што магло быць што заўгодна. Тут ёсць Сопот, але мне Сопот кранаць не вельмі хочацца. А не, давайте няхай тут поблізу. Так. Лонкавічы. Ёсць. Пераназваў. І ў кірыліцы працуе, а я не спрабаваў. Давайте вот тут есть рамка Поморска. Я ее переназову у Жабку Поморску на белорусском. Жабка Поморска. Працуе. Можна кірыліцу выкарыстоўваць. А чаму назвы тады гэтых груп нельга было рабіць? Ну ладно, добра. Назвы гарадоў працуюць, можна, спакойна. 10 кнопка ёсць, каб усё рабіць празрыстым для будоўлі. А. Не бачу. Шчыра не бачу. Ну, як мінімум пры меню будоўлі. Панелі замена ландшафту толькі ёсць. Ну, там таксама не тое патрэбнае. Не ўпэўнена. Злы рэльеф. А дзе ён? Зараз я... А, вось он. Злы рэльеф. Ёсць. Едем сюды. У нас ёсць депо. Новы цягнік. Возьмем самы моцны. Дыстанцыя вялікая і вазіць шмат. Да блин, под паузу нельга нават гэтага рабіць. Для сталі вагон. Раз, два, три, 4, 5. А, яшчэ два могу дадаць, вось так. Усё, поехали. А я ему не выставил маршрут. Куда ты едешь? Вядома, ты заблудился, ты же не ведаешь, куда ехать. Я бы не сказал. Усё. Я не заблудился, я нашелся. Усё, катается. Добро. Ага. Так, на платформе у нас заявилась сталь. Да. У яго іншая літара у назве, дайце-ка. А типу не L там І? А, вибачаюся, я ж доволі далеко гляджу. На чат. Піонкович, блін. Ось так. Піонковичі. Ось. Вибачаюся.
Новошерековск? Каля Фионковичев? Блин, там злый рельеф самый ближайший город. Давайте вось Стародукла, и нам будет Новошерековск. Новошерековск. Шрековск. Так вот. Есть. Есть. Поехала. Ну что там, где там техничок? Где он? Куда он зник? Вось он. Ти у депо заїжджав? Тобі все в порядку? Нема шляху до... А чому нема шляху? Мені 10... Ось 100%, 10 рейка просто пропущена, один блок рейки. Ось тут, наприклад, мені подається гэта яно. Так, докладно. Там ні холери не бачно. Так, добре. Ось так. Выправили. Мне падаецца, гэта павінна быць нармальна ўжо. Разумееш, што рабіць ці не? Аслозерск. Ну ладно, так. Блин, а где вы там? Фионковичи. Глядите, Аслозерск. Блин, его бы круто было бы каля озера нейкага тыркнуть, але озеро ближайшая вось. Нормально каля вось гэтые? Давайте злый рельеф вось тут будзе. Я зараз назву. Вось гэта будзе у нас злый рельеф. А гэта будзе Аслозерск тады. Злы рельеф. Блин. Ім павінна быць унікальным. Добра. Аслозерск. Аслозерск. А гэта у нас будзе злы рельеф. Злы рельеф. У ботах? Давай у ботах. Погнали. У ботах. Йо. Все на месте. Так, гэта хлопча, мне падаецца, ён усё яшчэ не знайшоў шлях. Як ты яго не знайшоў? Што з табой не так? Няма шляху. Вяртайся, можа... Паслаць цягніку. Немагчыма знайсці маршрут до депо. Што? Мне падаецца, ён сламаўся ўсё. Ось, не, ось, все, ён паехаў у депо. Все, няхай сядзіць. Так, пераправляем шлях. Можа тут яшчэ не працуе. Вось тут не было. Там мікра-мікра за дрэвам нешта магло хавацца і ўсё, і ўніку ні халера не зрабіць. Піша, што ўсё яшчэ няма шляху. Не, ўсё, пайшло, зялёненькае. Тамашоў заменить на Драчкова. Давай-ка Тамашоў там. Ось, Драчкова. Нижняя Драчкова альбо верхняя Драчкова? Ладно, просто Драчкова. Так. Докторского складу. Ну, приемно находиться в такой... В этом самом усополце такой. Голосом Антония Бандераса, ты шо? Я ж не потягну. Молоточкова, Драчкова. Так, Драчкова лясны. Вось он приехал, амаль. Нормально его ўсё пойдзе? Поехала. По ідеі, зараз павінна... Вось у нас павінна было набрацца... 253 тонны стали уже есть. И хутчэй за ўсё больш ён ужо калі заставляе, уже больше тут не з'яўляецца, просто на платформе не змяшчаецца, да?
А не, з'являються, ще заповняється нормально. Робіть і робіть. Ну, гэта доўга будзе ганяць. Драконіцу дадаваць? Ну, давай глядзіце, у нас можна... У нас ёсць яшчэ вось он. Любого выбудавання. Постмодерн? Ну, самі вырашайце. Мяўкні з гішпанскім акцэнтам эль мяу. Самый вялікі горад. На жаль, па памерах у нас Аслазёрск самы вялікі, і шчыра да Аслазёрска усім складана будзе дацягнуцца. Не, пачакайце-ка, злы рэльеф у ботах больш. Окей. Ну я злога рэльефа магу яшчэ куды-небудзь перасунуць. Вось туды. Напрыклад, наадварот. І сюды драконіцу. Так, у нас поехала сталь. Что у нас по грошах? Мы ж на гэтых самых, на будаўніцтве згубілі ажно 300 000. Давайте грошики поддаем, трошки наш кредит уплачиваем. Каб он нас не тягнул. Мы и так нормально зарабляем. Так, что у нас яшчэ? У нас атрымліваецца, да гэтага заводу можна дадаць. Давайте поглядим, як там наши папярэднія гарады. Вырасцець ці не? Картошин 800 менш стал. О, хмельна-горная выросла. Нарэшце, 1269. Калі не выросла, то хотя бы стало тым, як было раней. Выправилась ситуация. И тут у нас больше людей стало. Вы поглядите, по краху управляется. Блин, только я сказал, тут 2 дома развалились. Когда яны перабудоўваюцца. Глядзіце, тут нават невялічкі домик з'явіў, ну, по типу 4-павярховік з'явіўся. Не халера сабе. Развіваецца гарадок. Расце. Вы бачыце, я забыўся, затрындзеўся, і гэты самае, рулетка же. Так, ставлю на паузу гульню. Зараз пойду у гэты самае. Где наше кола? Есть кола. Зараз я покажу его вам. Так. Переключение мое. Не то. Альбо яно. Яно. Вось оно, Пікервіл. Давайте гук яго яшчэ дадам вам. Колер. Давайте вось гэта. Чаму я не змяніўся? Натисну сейф. Ось. Ёсць. Там реклама розная у нас. Мы бяром вагу, уключаем, нам яна спатрэбіцца. Я зараз зайду, возьму нам наши узнагароды. Усе спіс наш. Забираю яго. Оп. Вось он наш спіс. Выкидываем капы. Так. Дайся молотка мінус так само. Потому что яны нават калі перамогуць, то што мы з гэтым будем рабіць, правильно? Зноў кап. Мне падаецца анекдот яшчэ так само мінус. Ну, па выглядзе ўсё. Ёсць. Юблокам не карыстаюся. Мне падаецца, ну, я карыстаюся блокам, просто я ў інкагніта, і тут гэтыя самыя не працуюць. Пашырэнні. Так. Мне падаецца, гэта ўсё. Давайте перамешваем іх.
каб больш драматычны эфект дадаць. Вось наша кола, і ў выніку нават гульня, калі ў яе зусім мала пунктаў, яна можа перамагчы. У нас перамагалі гульні, па-моему, колькі 600 пунктаў было такое. Чым больш у гульні пунктаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. Таму ёсць такая верагодна, што мы згуляем, напрыклад, у Broken Sword 1, які ў топ-1 зараз знаходзіцца, наколькі памятаю, так? Я ж не памыляюся, ну, топ-1 быў як мінімум учора. Так, Broken Sword на першае месца. Вось, і гэта паскорыць такім чынам. Можа і пераможа нейкая мелкая гульня, можа нейкая вялікая. Круцім, глядзім, паехалі. Baldur's Gate 3 у нас перамагае. Будзем гуляцца ў Baldur's Gate 3. Я не памятаю дакладна, хто, па-мойму, Арыгана закідывала, так? Калі Арыгана закідывала, то умовы для праходжання яна і будзе ставіць. Не ты? Так, паглядзім яшчэ раз. Я зараз пагляджу. Што у нас... Так. Яно вельмі даўно, па-моему, закідвалася, так? Яшчэ да таго, як я... не, пачакай, Арыгана, ты закідывала? Ты на першы Baldur's Gate закідывала. На трэці Baldur's Gate у мяне яшчэ да таго, як мы... Гэта самае. Да таго, як я палепшыў бота, так што я не магу сказаць, хто. Ага. Окей, добра, давайте я адзначу Baldur's Gate 3 як пераможцу. 10 000 пунктаў на ёй было. Пераможцы. Так, новы радочак у пераможцаў дадам. Baldur's Gate 3, 10 000 на ёй было. Раз, два, три. І гэта адбылося сёння. Сёння у нас 23. Давайте на 12:21 поставлю. Раз, ёсць. Ёсць. Старажытныя балады гістарычныя. Ну вось старая, карацей, старая, даўно перамагала. Я там не бачыла пасля 1000 гадзін праходжання. О, блин, у мяне 120 гадзін, і шчыра, я трохі стаміўся. Я пры гэтым як бы і хочацца гуляць у яе, і не хочацца гуляць адначасова. Мяне больш спыняе трэці акт, які просто перагружаны мелкімі дэталямі. І першы два акты яшчэ было нармальна. Ну, там трохі было такое на першым акце. Другі акт увогуле мне добра зайшоў, а трэці акт мне перагруз. Занадта шмат варыянтаў. Вось. Я не ўпэўнены, у мяне ёсць жаданне зрабіць праходжанне на максімальнай складанасці з адным жыццём. Было такое жаданне. І плюс яшчэ там новых класаў дадавалі, ну, падкласаў, якіх, ну, якія былі ў кнігах па ДНД, але, ну, дадалі толькі зараз. Мне норм 3 адразу іду біць лычы главу вампіра. Ну, мы пакуль, ведаеш, правяраем, мы літаральна бярэм адзін квест, ідзем да яго і набіраемся яшчэ 3 квеста па дарозе. Вось, мы ў жонка ўсё яшчэ не прайшлі 3. Брюмастер, ну, альбо як там, стыль п'янага майстра. А яго, ну, для самай максімальнай складанасці, я думаю, слабаваты монах. Я думаю, монах слабаваты будзе. Ага, Ashen Wing закидывала на Baldur's Gate 3 10 000. Добра. Ashen Wing тады і наадварот. А што ў яго такога? Ён можа кантраляваць, падсечкі рабіць, ён можа ухіляцца, ну і адбіваць снарады назад, калі пашасціць. Ashen Wing тады і вырашае, якім стылем мы праходзім. Па тыпу, ну, персонажа я сам абяру і ствару, але па тыпу высокую, нізкую складанасць, па тыпу, што можа моды нейкія усталёўваць, ну, нешта такое, па тыпу, вырашаць. Я хардзамонка праходзіла. У монаха ён даволі, ну, я кажу, я не гуляў у Baldur's Gate за монаха. Монах даволі слабаваты ў пачатку першыя 4 ўзроўні. Вось. Гэта яго адзіны мінус. Потым становіцца добра. Ну, па тыпу, потым вельмі добра. Давай на хардзе з галасаваннем твічоўскім.
Максимальна, добре, максимальна складаність і інтеграція з твічом. Нам капзда. Ми настільки хутко здохнем там. Добре, так і зробимо. Я тоді подрихтую Baldur's Gate, підготую справу. Я так, до речі, не усталёўваў. Калі хтосьці карыстаўся на Baldur's Gate 3 перакладам беларускім, ён там аўтаматычны, па-мойму, рукамі не выпраўляўся. Скажыце, калі ласка, ці варта усталёўваць яго на адзін стрым? Бо я баюся запароць гульню, ну, па тыпу сламаць яе неяк, і я трошкі пабойваюся усталёўваць пераклад. А вось гонар за барда, і ў кузні прыйшлося астарыўна рабіць монкам, каб не склеіць дошачкі. Ага. Варта, так? Добра, тады я яго усталюю. Угу. Якія моды? Адзін патрэбныя. Нюд моды ў гульню будаваны адразу. Окей, дамовіліся. Мы там дабраліся да імператара, карацей. Это у нас два персонажа, сцена была з імператором. Так. Я спецыяльна... Мод є ў гульні у менеджеры. Па типу унутры ўбудаваны ў гульню, альбо у Steam Workshop. Там же по типу додавали падтрымку модаў для... Не, пачакайце-ка. Падтрымку модаў дадавалі, але для консолей, по-моему, ён не працуе. Я не упэўнены, дарэчы. Блин, вы бачыце? Я вам не переключил сцену. Затрындзеўся, я не переключил сцену. Так. Ну, вось у меня з'явілася. Добра тады. Я яшчэ пагляджу, разбяромся. І тады будем праходзіць на хардзе з тым самым твічоўскім галасаваннем. Персонажа буду яшчэ думаць. Можна нешта брутальнае по типу... Ну, я не вельмі бачу сэнса рабіць візарда. Ну ладно, добра, давайте гэта мы адкладзем, нам будем абмяркоўваць, калі будем ствараць персонажа. Я ўжо просто переключыўся ў думку. Сандамеш каля Драчкава. Сандамеш каля Драчкава, вось оно. І Сандамеш, вось он. Во, 160. Хутор Руді. Блин, ось. Хутор Руді. Есть. Ну, мы, в принципе, зарабляем зараз нормально так. Правильно? У нас ёсць... Што нам яшчэ бы такого парабіць? Дарэчы, я нешта не бачыў, каб у нас новыя тэхналогіі з'яўляліся. Типу новых там транспортаў і гэтага ўсяго. Давайте, можа, звяжам яшчэ гарады лепей. Ну, там, пачнем перасылкі. Я жадаю самалёт, я аэропорт жадаю пабудаваць. Давайте аэропорт тут бахнем. Паром, дакладна. Дзе б такога бахнуць яго? Мы можам каналы будаваць. Канал мы можам. Во, мы можам каналы зрабіць. Акведукі. Так, я бачу... Можна хутор Руді, Злы Тычын і Драчкава звязаць. Давайте так і зробім, карацей. Драчкава будзе у нас паромчык у яшчэ два гарады. І калі што, мы звяжам потым гэта са Злым Ралефам у Ботах і Аслазёрскам. Альбо просто Аслазёрск. Аслазёрск давайте, і Злы Ралеф будуць звязаныя. Далей нікуды мы не прокапаемся. Можна, але дорага. Ну, окей. Што у нас? Будаўніцтва докаў для набыцця абслугоўвання караблёў. Вось яны докі. І зробім іх... Вось так. Трэба будаваць у вадзе, вось так. Вось яны докі. Прыстані у нас ёсць падсветка зона пакрыцця. Пасажыры, пошта і тавары. О, там каштоўнасці ёсць у горадзе. Ну ладно.
Я не дацягнуся просто да каштоўнасцяў. А ніяк. Ну так, каштоўнасці вось гэты будынак каштоўнасці. Дае. Тут немагчыма пабудаваць прыстань, непрыдатнае месца. А дзе прыдатнае месца будзе? А што лічыцца, у сэнсе непрыдатнае месца? Мне па тыпу больше месца патрэбна? Одна клетачка не падыдзе? Падаецца, 2 клеткі патрэбна. Ну давай тады выкапваем вось тут. Неабходна роўнае месца. Вось так. О, вось так придумал. Вось так мы зробім. Не калеры яно каштуе. Ну, в прынцыпе, чакана. Так, это не падыходзіць. А ўсё яшчэ непрыдатнае. 2 клеткі ёсць. 3 ёсць нават. Не працуе. Яшчэ? Ну, гэта вельмі дорага нам абыходзіцца зараз. Я не могу. У меня не атрымліваецца. Одна вода, один берег. А я не могу будовать. Ну, увогуле. То бок у меня одна клетка атрымліваецца. Ну, я не помню, у меня одна клетка только есть. Звычайно яно показывае колькі... Ну, зараз я прыберу зону, вось у меня одна клетка есть только. На іншым возеры для тесту. Ну, давай. Непрыдатнае месца, непрыдатнае месца, непрыдатнае месца, непрыдатнае месца. Цягнуць нельга, калі што. Я просто паўсюль тыркаю. Ад пагорку ў возера. О! А чаму тут спрацавала? Мне па тыпу ухіл гэты патрэбны. Цікава. А чаму так? О, глядзіце-ка. Вось тут можна пабудаваць раптоўна. Вельмі дзіўна. Вельмі дзіўна. Так. Давайте-ка. Занесите канал. А закопать каналы можно? Вось так. Я спрабую зараз пабудаваць трошки гэту самую. Оп. Ой. Блин, холера. А, верни назад. Необходно ровное место. У сенсе, блин. Так, ты униз. Я закопал. То, что правильно было працаваць. Блин. А, я ломаю все. Я зламаў раку. Люди, я зламаў раку. Я спрабую зрабіць лепей, але атрымліваецца горш. Так, добра. Мы... Я не ведаю, што нам рабіць, шчыра. Оп. Вось так. І тут я магу тэарэтычна тады вось зрабіць прыстань, так? Прыстань працуе. Давайте дорогу ёй зробім. Рабі выглядае так, што так было. Яна заўсёды, гэтая рака заўсёды была такая кароткая.
Я просто для прыгажосці пабудую тут дарогу. Калі што, калі хтосьці спытае, гэтая дарога тут бы заўсёды была. Оп. Мы там трошки ў мінус пайшлі, таму што я на будаўніцтва выклаў 400 000 зараз, тупо на каналы свае эксперыменты. Экалагічныя катастрофы? Не-не-не. Гэта ўсё прыдумана. Но я ж не магу по тыпу канал пракапаць вось так. Ну, ён неабходна роўнае месца для канала. Неправільны ўхіл зямлі. Яму яшчэ і ўхіл неправільны. Да ёпарасята. Ну ладно. Але разім, як ёсць. Так, прыстань раз ёсць. Прыстань нумар 2 патрэбна. Я тут магу? О, не? Пасажыры пошта, прапановваю пасажыры пошта. Чаму прыстань нельга на роўным месцы пабудаваць? Это луханейка, по-моему. Не? Яе можна на вось схіле вады зрабіць, але вось, блин, на роўным месцы нельга, это хранейка. Давайте трохи выраўняем. Тут галоўна не зламаць. Блять, выбачце. Я зламаў і тут. З вадой нешта не заладзілася ў мяне. Як ты працуеш? Уніз. Ты уніз. Можна яшчэ ўніз? Не-не-не. Пачатку знесіце канал. Халера. Вада, як ты працуеш у гэтай гульні? Так. Тут канал. Вось. А што? Блин, я не разумею. Вось так, вось это ухіл мне падаецца нармальна зрабіў. Немагчыма пабудаваць прыстань непрыдатнае месца. Што такое? Я зараз столькі грошай прыдзяўбаў на гэта ўжо. Во. Вельмі дарагія докі ў нас атрымліваюцца. Падар, тут рыба офісы вашага канкама прыйшла, кажа, вы ім не перашкаджаеце плысці. Няхай я насамрэч прадумана ўсё раблю. Глядзі, зараз за тое, каб пераплыць з аднаго месца ў іншае, трэба плаціць грошы. Вось, будуць падаткі на плаванне на ваду. Прапаную офіс нашай фірмы ў злым рэльефе паставіць. Неблагі план. А з фірмай разбярэмся, толькі я прыстань яшчэ гэту дабудую ўжо і вадзічку. У нас паплыве што-небудзь, давайте. Так, докі ў нас ёсць. Док. Новый карабель. Пассажирное судно давайте. Нафтовые танкеры и сухогрузы. Короче, сухогруз неблагая просто идея. Усё, кроме пассажиров и нафты. Ну, цудоўно. 100 000, не холера себе. Так, пассажирское судно. Есть маршрут. Отсюль? Куды? Ну и все. Готово. Отправляется. Поплыл корабель. Падаткі на паветра. На жаль, пакуль я не навучыўся ламаць паветра, таму калі навучуся, тады мы падаткі на паветра увядзем, добра? Так, злы рэльеф у ботах, з яго ідуць, пасажыры будуць плаваць у Аслазёрск. Ніякай экалагічнай катастрофы не адбылося, ўсё прайшло вельмі пазітыўна. Оп. Яшчэ прыгожанька дабудавалі. У злым рэльефе пабудуем сваю гэтую самую кватэру. А дзе я гэта зрабіць? Так, прамысловы каталог это не тое. Назва кампании. Давайте-ка назовем... блин, а як мы увесь этот час были без назвы кампании? Давайте... Цягнічок робіць бр-бр-бр.
Ось такое у нас будет. Там, где товар, справа у версия кнопка. Побудовать штаб, 8. О, кайфы. 8. Что так бедненько? Штаб. Ты чего? Это что за лухта? Это ж не отповедає нашей гиперкорпорации. Эко-френдлі корп. Ну, обирай. Альбо тягнічок робить бур-бур-бур компанія, альбо Eco-Friendly Corp. Мяу Експрес. А, ви бачите, у нас була назва значно ранее. Мяу Експрес. Я ж забывся. Мяу Експрес. Ось. Ви бачите? Ім'я директора? Ну, містер Блек, мені подається, йому вельми трапно, ні? На жаль, з ракою. Я не ведаю, як назад роздупліць гэтую раку. Яна як вось ёсць, яна зараз будзе з перарывам. Бо я не магу капаць уніз. Гульня не вельмі любіць вертыкальнасць. ЗРЛФ, давай. Добре. Директор. ЗРЛФ. Подобається. Так, есть. Ну что, там люди у нас катаются? 196 пассажиров, не холеры себе. Ну, нормально такие. Я думаю, корабель... А я могу поглядеть, колькі зараз корабель перевозит? То есть у певний момент. Ее вместо 100 пассажиров, то бок ён туди-сюди катає. На жаль, ён не вельмі хуткі, один і мінус. То пусто. А, 8. Так, ось, бачу. Зараз ён толькі загрузіўся 100 пасажырамі і сотенкай, і зараз павядзе яе. А тут у нас 80 пасажыраў чакаюць. Пакуль ён даедзе, 100 і будзе. Так што нормально, ў прынцыпе. Але ж вельмі дорага гэтыя, ну, каналы гэтыя вельмі дорага выходзяцца. Оп, і ён яшчэ зламаўся па дарозе. Ну, добра. Неблага. Так. Што у нас? У нас выглядае ўсё неблага. Кампанія Мяу Экспрес пашыраецца, лепшаецца. Дарэчы, хмельна-гурна нарэшце вырасла больш, чым яно было. Кратошыну, на жаль, так не пашанцавала. Тымбарк стаў больш. Тут паломачка. За гэтага ўсе аўтобусы сталі. Дарэчы, аўтобусы, вы нармальна увогуле? 24 пасажыры, вы не поўнасцю запоўненыя, так, я думаю? 5 пасажыраў, 2 пасажыра. Можна выдаляць адзін спакойна з маршрута. Выдаем адзін аўтобус з гэтага маршрута. Так, дзе яны нашы? Вось. People Хмельна. Прыбытак. Адзін дакладна лішні. Яго можна выдаліць... Не групу выдаліць. Табе. А дзе цябе прадаць? Там і стары выдаляй. Я бы хоць як знайшоў, як выдаляць. Паслаць ему можа аўтамабіль у гараж просто вось так потупаў. Надзейнасць. А які з іх самы стары-то? Атрымліваецца.
4 гады, 7 гадоў вось гэта самы стары. Гэта у нас нумар 3. Вось ты. Давай ты едзеш у гараж. Все закрываем, астатнія толькі гэтага пакідаем, хлопцу. Вось перацягнуць, каб прадаць. Добра, усё. Прадалі адзін. Я думаю, астатнія дадуць рады. Там у нас пошта яшчэ дастаўлялася. Мне цікава, што у нас пошта адбываецца ўвогуле. Маршрут паштовы. Пошта, дарэчы, у плюс ідзе. Нават прыбытак мае. Тавары нармальна таксама. Ну, добра. У прынцыпе, з аўтобусікамі ўсё ідзе добра. Што у нас тут? Мы тут не дабудавалі до конца. І нармальна зарабляе у нас цягнічок. Цягнічкі зарабляюць асноўную масу грошай для нас увогуле ўвесь час. Так, сталь таксама добра. Добра, у нас цягнічкі асноўныя. Добра. Далей, каб палепшыць гэтую сітуацыю, нам патрэбна з фермы у Драчкава ганяць грошы, ну, прывозіць карацей на завод ўсё. Давайте мы тады зробім. Нам патрэбна 2 цягніка. Тэарэтычна. Так. Давайте зробім 2 цягніка. Мы можам зрабіць 2 паралельных цягніка. Блин, я вось не ўпэўнены, а тут можна семафорамі вырашыць. Карацей, я бы жадаў зараз зрабіць, каб тут ганялася некалькі цягнікоў па двухкалейцы. Вось, пры гэтым паралельна яны ганяліся, то бок яны у адзін... Я паспрабую зараз больш складаную сістэму зрабіць. Яна не вельмі абавязковая, але я жадаю проста зрабіць, таму і зраблю. Бяром. Робім па тыпу як звычайныя чыгуначныя станцыі, ну, у рэальным свеце, так? Я ведаю, што як гэта рабіць у гэтым самым, у якім, Transport Viewer. Ось, тут я не до конца упэўнены. Ну ладно. Пасажыры, пошта, жывёла, зерня. Неблага. Так, вось такая у нас будзе. Літаральна палі пабудуем. Глядзіце, якая справа. Якая ідэя? Па ідэе, у нас павінна быць пераход, ну, развязка, каб яны, то бок ён заязджае, і ён потым едзе. Той, які праязджае, яны могуць разварочвацца на месцы. Гэта магія чыгуначная тут адбываецца. Але, ну, скажем так, няхай будзе. Вось. Разварочваюцца яны на месцы. Бяром. Каб тавары адразу прымала. Ой, блин, я не то зрабіў. У сэнсе, патлумач. Робім вось такую штуку і робім яшчэ адваротную. Вось такую. І глядзіце, якая логіка. У нас цягнік можа, адзін цягнік можа перайсці па рэйках спакойна, і ў выніку у нас можа ісці 2 паралельныя рэйкі. Вось. Яны могуць перабудоўвацца, то бок адзін цягнік, які прыбывае, ён можа запаркавацца вось сюды. Той, які прыязджае з гэтага, ён можа запаркавацца вось сюды, калі жадае. Яны могуць так перакрэслівацца. Но гэта станцыя, каб не толькі для фермы, каб і тавары ў Драчкава. Зробім. Так, і план такі, якраз такі. Там у нас будзе зерня, у нас будуць жывёлы, у нас будзе гэтыя тавары. Так што нам таму і патрэбна, узнікае хоць неабходнасць у гэтым. Так. Да заводу поедем. Мне падаецца, ось тут будзе трошки лухтанейка. Не, нормально. Я тут трошки шляхі гэтыя развяду ў розныя бакі, таму што, ну, на жаль, парна іх не вельмі зручна будаваць. Так, ты у нас можаш адразу ісці сюды, у прынцыпе. Ось так. І там у нас ёсць.
тут у нас можна ось так побудувати, і тоді вони можуть паралельно йти, в принципі. І тут ми повторимо ту ж саму халеру, яку я робив там. Ми робимо ось таку штуку. Я зараз не упевнений, що це спрацює, але я ожидаю поспробувати. Блін, там трошки. Я не бачу ні халери, гульня. Можна... Блін, як я бачу. Давайте... Я просто древо літерально тут. Ось. Розберу це все, бо не бачу. Так. У нас есть ось тут. І ми робимо ще один. Ось так. Отрымливается. Нам потрібно семафори ще правильно ставити. Семафори. Однобаковий маршрутний семафор. Дозволяє некільким технікам знаходитися в одному сигнальному. Ось гэта мяне цікавіло. Глядите, як буде працювати. Ён однобаковий. Ён дозволить тільки в один бок ехать. Правильно же? Так, ось гэта. То бок атрымліваецца. У один бок можа проезжать толькі один цягнічок. У другі бок таксама можа проезжать толькі один цягнічок. По ідэі так павінна хапіць. Магчыма. Я не упэўнены, што яны могуць разабрацца з гэтым. У меню со шестернёй есть налада празрыстасці. Празрыстыя будынкі. Налада празрыстасці. О. Не павінна быць празрыстыя зараз. Толькі я не бачу, каб яны былі празрыстыя. Празрыстасць для дрэваў? Нешта я не бачу, каб яно стало празрыстым. Бачу. То бок... не бачу. Я думаў, што я бачу, ніхера я не бачу. Не ведаю. Падаецца, выставіў, не бачу результата. Гэта павінна спрацаваць, але я не упэўнены до конца. Давайте депо паспрабуем і запустим хотя бы один цягнічок. Паглядзім, як ён будзе катацца. Так. Ось так. І яшчэ ось так. Пауза замінае. Да не. Так. Цягнічок. Гэта у нас будзе першае. Цягнік, які дастаўляе зерне. Поўнасцю на гэта яго і сканцэнтруем. Дастава зерня. І папер для зерня. Давайте яго ён будзе рабіць дзве рэчы. Ён усё ж таки будзе даставляць на палову зерня, палову жывёлак. Так. Раз, два. У нас там на 4, так, разлічан. Таму месца у нас хапае. Раз, два, 3. І для жывёл. Раз, два, 3, 4. Ось так. І оно умяшаецца ўсё. Гэты цягнічок у нас будзе хадзіць з гэтай станцыі. Ось на гэтую станцыю. Сочым за ім. Это важно. Няма шляху. У сэнсе няма шляху. У цябе ёсць шлях. Усё ж таки ён не можа разабрацца. Але зачым як ён робіць? Гэта павінна аднабаковая быць, і ён, па ідэі, павінен запаркавацца... Ага, вось. Знайшоў, добра, гэта ён зрабіў. Цягнік нумар 5 заблудзіўся. А чаму? Пачакайце, а ты што тут робіш? Гэта гэты заблудзіўся. А чаму ён не можа разгарнуцца проста? Я не разумею. Я не разумею. То бок гэта цягнічок нармальна, а гэта ты чаго так паехаў? Ён не можа разгарнуцца на адным месцы, яму патрэбна кола па тыпу, альбо што?
І вось он захрас. Так, наш драўляны гэты, не драўляны, а жалезны гэты, так, трэба прыдумаць. Ён, атрымліваецца, цікавую рэч зрабіў. Ён заехаў у... Блін, а чаму яны тады могуць на астатніх, на вакзалах гэтак спыняцца? Мне проста тады патрэбна вывесці сюды гэтую... Давайте, я прыдумаў. Я зараз выратую гэтую ўсю халяру. Я просто бяру і раблю шлях вось так. Забаронена падчас паўзы. Так. І вось так. І ўсё. І мы выратавалі. Ён, па ідэі, павінен мець магчымасць зараз... ён ужо не можа, ён ужо ў гэтую штуку захрас. Давайте тады вось тут яшчэ зраблю. Ось так. Ось так. І паставлю тут семафор. Пум-пум-пум-пум-пум. Дзе ён? Семафор двухбаковы, просто вось так. О, ён выправіўся. А чаму ты зараз выправіўся? Дзіўны ты хлопча. Падаецца, выправіў. Усё. Вылечылася. Ён тады можа праязджаць і вяртацца просто назад. Зараз, для таго, каб гэтая штука ўся яшчэ працавала, я дадам яшчэ адзін дадатковы семафор. Для чаго ён патрэбны? Ну, давайте я яго пазней паставлю, тады будзе больш відавочным, дзеля чаго ён патрэбны. Гэты ўжо хлопча катаецца. Зерня сталь. І вось ён катаецца, і ён... Ты же возіш нешта, не? Альбо не? Ты пусты катаешься. Чаму? Зерня і жывёлы. Так. Гэта завод, які прымае жывёл і зерня. Ну, і набудаваў... Ну, шчыра, як бы, я думаю, будзе прасцей. Ён просто... Я здзівіўся, што яны могуць разварочвацца на месцы на тупіковых станцыях, і пры гэтым не могуць разварочвацца на прахадных. У выніку ён заблукаў там. Ну, ён просто не ведаў, што яму рабіць. Так, вось ён вязе. Ён возіць больш зерня. Давайте пераробім яго. Пачакайце, так яму і хапае, ён, у прынцыпе, на поўную працуе. Можа, яму сталі не хапае? А чаму прымае нічога? Я нешта не разумею. Вось, прымае зерня, жывёл, зерня, сталь. Добра. В першым радку трэба нешта выбраць спачатку. Давай-ка. Празрыстасць. А ты што такое? Во! Гэта так працуе? Я просто снізу націскаў, я думаў, гэта так працуе. Добра. Добра, буду карыстацца. Дзякуй вялікі. Я пакіну нават празрысціць гэту менюшку, няхай справа зверху будзе. Станцыя злучэння не, ён павінна ўсё гэта даць рады, нават без нейкай дадатковай дапамогі. Вось зараз гэта што было? Ты на ремонт паехаў, я спадзяюся? Таму што яму не было неабходнасці туды заязджаць увогуле. Блін, цягнік нумар 5 усё яшчэ заблукаў. Не можна знайсці шлях для працягу руху. Ты што ты будзеш рабіць, а? Няма вольнай калейцы. Калейкі. Давайте, ну, окей.
Давайте семафоры ему поставим. Тут. Усё, я вам зразумеў, куды ехаць. Во, и поехал нормально. Зараз поназираю за гэтым яшчэ. Каб з ім усё нормально было. Гэта выгрузіўся. Выязджае на правільны шлях і едзе куды патрэбна. Усё нормально. З гэтымі разабраліся, той таксама дасць рады. Я вось тут яшчэ адзін семафор пастаўлю. Долбакова няхай будзе. Як ён поедзе? Я спрабую просто полностью разобраться, тому что иначе я, ну, трохи дзіўна, что яны не могуць разварочвацца. Ну, по типу, в одном моменте он разворачивается, ты додаешь калейку и все, и он не может уже. То есть, например, зараз он выгрузится и поедет прямо. А вы зараз ты разгарнулся. Что с тобой не так? Лапец. Тут он ненормальный нейкий. Техник номер 5 заблудился. Блин, что с тобой не так? Техник номер 5. Ты что робишь? Я не разумею гэтага цягніка, шчыра. Ён чамусьці, у яго ёсць усе магчымасці згарнуць куды яму патрэбна, але ён гэтага не робіць. Ён такі, нахрен гэта. Так. Добра, давайте назіраем за ім пакуль вось так, як ёсць. Просто я разлічваў, што ён просто разгарнецца. Ён зараз разгарнуўся на адным месцы. Без праблемаў. Гэта не была для яго праблема, ён просто ўзяў да разгарнуўся. Дагэтуль ён гэтага... Вось, зноў прыехаў сюды. І гэта ён зрабіў. А чаму ён зараз паехаў сюды? Я не разумею. Я не разумею. Я просто не разумею. Назіраем. Не, гэтыя семафоры, якія я паставіў, яны без кірунка руху. Ну, вось канкрэтна зараз абраныя, вось, дазваляе некалькім цягнікам знаходзіцца ў адным сігнальным блоку, калі кожны з іх можна зарэзерваваць сабе бяспечны шлях. Дазваляе праходжанне цягнікоў у абодва бакі. Гэты ў абодва бакі. Тып сігнала змяняецца. Гэта што змяняецца? Давайте вось зараз празрыстасць патрэбна будзе, бо ніхер не бачна. Не? Ну, просто ты, калі адзін напрамак, у іх унізе ёсць такая белая халера, так? Што гэта такое? А, можна некалькі адлегласці, карацей, стаць, калі ты доўга цягнеш. Яны з ляснога заўсёды абіраюць уверх улева калейку. Не, глядзі, з ляснога яны выязджаюць заўсёды вось на гэтую калейку, вось на гэтую, на правую калейку. Вось гэта. І гэта правільна, таму што яны павінны ехаць па праваму шляху. У гэтым была задумка, як бы. Гэты цягнічок, глядзі, ён бярэ, праязджае гэты шлях. Тут ёсць гэты самыя семафоры, якія ў два бакі працуюць, так? Ён абірае самы кароткі маршрут. І заязджае на платформу. Ён абраў маршрут, заехаў на платформу. І зараз у яго выбар ёсць. Зараз, вось, ну, калі паглядзець. У яго ёсць выбар з гэтага месца. Ён можа паехаць вось так. Ён можа паехаць вось так, з якога ён прыехаў, альбо паехаць па аднабаковаму шляху. Чаму ён абірае самы доўгі магчымы шлях? А, ну, дарэчы, ён можа выехаць і згарнуць вось так направа. Але ён гэтага не абірае. Я не разумею. Што ён абярэ зараз?
Зараз ён нормально поехал. Ён вучыцца. Ён вучыцца. Вы поглядзіце, ён правильно поехал. Окей. Ну, калі ён будзе так заўсёды ездзіць, то вось гэты шлях не патрэбны ўвогуле. О, блин, я зламаў тут. Луночку трохі. Вось так. Можа, ён на дэпо ездзіў на рамонт. Магчыма. Гэта адзінае тлумачэнне, якое я бачу. О, гэтаму. Так. Гэта таксама на рамонт паехаў. Ну тады, спадзяюся, ўсё добра. Зараз павінна быць нармальна. Дарэчы, пры такой логіцы і вось гэты шлях увогуле не патрэбна. Вось гэта ўся халера. В прынцыпе. Давайте я, можа, знясем. Я магу толькі дарогу па выглядзіне. Бо яна не патрэбна ўсё становіцца. Ось так. Працуе і працуе, добра. Там я яму трошки зламаў шлях, ён зараз гэта не згодны з маімі танцамі. Усё, добра. Ён вучыцца так. Хутка нас захопіць. Ёсць у нас гэта. Тады, і вось он тады праедзе нармальна. Усё, гэтую праблему вырашылі. Мы можам дадаваць яшчэ адзін цягнік на ўсю гэтую канструкцыю. Так, ты у нас, што у нас па загрузцы? Ну, ён галоўную плюс ідзе, так? Робім яшчэ адзін цягнік спецыяльна для для тавараў. Зноў жа моцны. Робім, ідзе ён таварны вагон. І на ўсё проста, вось. Ось она наш цягнічок. І выставляем яму шлях. Шлях он яго будзе ад ляснога да горада. Усё, запускаем. Сачым, каб у яго ўсё было добра. Так, гэта нармальна паехаў. І бачыце, у нас зараз ёсць на двух калейках у нас ёсць два цягнічка, якія ездзяць. Зараз трошкі іх адладзіць можна яшчэ. У іх ёсць магчымасць стаць лепей. Няма шляху з дэпо да ляснога. У сэнсе няма. Таму што аднабаковая. Зразумеў, так. Маеш рацыю. Робім вось так. І... Я, слухай, я баюся зламаю, ну, ім розум сваімі приколдесамі. І... Я паспрабую. Можа атрымаецца. Вось так. Блін. А што гэта атрымліваецца? Гэта халярнік атрымаецца. Так, перабудоўваем. Вы бачыце, я вам зараз мазгі паламаю. Так. На паузе ж нельга будаваць. Ну, цудоўна. Так. Цягнічкі, стойце. Зараз. Усё стало. Усё, уехаў назад. Так. Заблудзіўся, я не здзіўлю, што ён заблудзіўся. Ён мог бы, у прынцыпе, і пачакаць, я тут яшчэ будую. Вось так. І вось так зробім. Зробім вось так. І тады... Я магу вось літаральна вось так працягнуць яшчэ. Я не ведаю, атрымаецца ў іх зразумець гэта ці не. Гэта можа быць занадта складана. Паглядзім зараз. Яны могуць нас паслаць за гэтымі калейкамі. Што цікава, яны можа проста разгарнуцца вось літаральна ў вольным шляху. Можна лес вярнуць.
Ну што, адолееш? У гэты раз. Ёсць, ён вызваляе яе, і гэты семафор пераключаецца, і папярэдні таксама можа рухацца зараз. Для таго, каб можа быць такое, што цягнік будзе чакаць папярэдняга яшчэ. Так, это едзе нармальна. О, дарэчы, для таго, каб заязджаць, вось гэту яшчэ перамычку патрэбна зрабіць. Мы можам дадаць яшчэ 2 семафоры накіраваныя. Там. Вось вы. Каб, калі такая можа рэч здарыцца, так, ты ў гэты бок, і ты ў гэты бок. У выніку яны могуць браць і час ад часу заязджаць у гэты. Ну, па тыпу, не абавязкова увесь... Як працуюць семафоры? Семафор кажа, што шлях наперадзе, калі ён пад'язджае да семафора, ён кажа, што шлях вольны, так? Ён быў падняты. Калі ён праязджае, ён як бы заняты становіцца. Вось, напрыклад, яны неправільна насамрэч адзначаюць. Зараз шлях заняты, бачыце? Ён зараз павінен падняцца. Бачыце, ён падняўся. Гэта значыць, што кожны раз, калі чэл на цягніке пад'язджае да семафора, ён бачыць, што наступны кавалак шляху, ён вольны, калі ён падняты. Калі ён апушчаны, гэта значыць, што ён заняты. Ехаць нельга. Гэта літаральна толькі 2 пазіцыі. Ехаць можна, ехаць нельга. Усё. І то есть гэта неправільна працуе, ён дзіўна трошкі, але гульня разумее. Вось. Чаму ён заязджае туды без конца? Можа, неправільна нешта зрабіў? Ладно. Вось. І ў выніку, глядзіце, зараз гэта разгрузіцца, вось ён загрузіўся, але яму ехаць нельга, таму што гэты шлях заняты. Але ён не абавязкова павінен чакаць, каб ён праехаў да самага канца. Таму праз некаторы час варта ставіць семафоры. Яны не абавязкова павінны быць, ну, па тыпу, іх да халеры можа быць. У нашым выпадку, насамрэч, 2 плюс-мінус дастаткова. Вось, для нашай мэты. Адзінае, што мне цікава, ён зараз разбяруцца яны тут, ці не? Вось. Шлях у яго вызваліўся толькі што, і нармальна ён праехаў. На The Safe Place адпраўляецца 10 000. Дзякуй вялікі. Канец года, і ў папярэднім годзе мы нармальна так зарабілі. 45-й год, дарэчы, 46-й пайшоў у нас. І мы адразу ўжо ў плюс паляцелі. У нас, паўтарым, мы зарабілі ўжо у нас больш грошай, чым было ў 3 разы. Давайте аддадзім наш крэдыт, а рэшту яго. Усё, мы нічога не вінныя банку. Так. Яны лок атрымаўся. Бачыце? Гэты цягнічок не змог праехаць далей. Ён поўнасцю не ўмясціўся і заблакаваў праезд вось тут. Давайте я паставлю яшчэ адзін семафор. Вось тут. Аднабаковы. Вось так. Не, час пауза. Вось так. І гэты цягнік зараз вызваліць шлях для таго цягніка, так? Не вызваліў, усё яшчэ ў локе. Давайте я... тут няма чаго. Ё-маё. Залочыў іх. Ён не змяшчаецца сюды. Як бы гэта выправіць зараз? Зараз можа семафор пакуль што двухбаковы зрабіць яго. Тып семафора. Чтоб такога зрабіць. Дашлі ў дэпо ніжняе. Ага, маеш рацыю. Так, ты ў дэпо. Але гэта часовы разлог. Давайте, вось оно што. Патрэбна. Так, гэта семафор. А як прыбраць семафор? Как тебя выдалить-то? Усё, прыбраў сігнал. Так, ты можаш выязджаць зараз, але гэта праблема.
То як ён выязджае, можа дэпо перанесці, дэпо ў дрэнным месцы, мне падаецца. Зараз паглядзім, куды ён паедзе. Я ведаю, трэба паставіць карацей сігнал, каб ён не ехаў, калі тут нехта ёсць ужо. Але, не, блін, дэпо просто не хапае, ўсё роўна. Ён можа залучыць яго. Я думаю, як бы так прыгожа зрабіць, каб ён мог катацца, калі пажадае тут. Ён, дарэчы, ўсё роўна нейкую сваю лухту робіць, ён бы мог спакойна праехаць у гэты бок, і ўсё парадку было бы. Давайте-ка паспрабуем. Одну рэч. Бяром вось гэты рэжым. Ты... ён не можа выехаць са свайго. Вось зараз, як ён заехаў, ён не можа выбрацца. Вось зараз ён заблукаў, дакладна заблукаў. Я ведаю, я прыдумаў. Зробім вось такую штуку. Калі ён жадае, ён туды прыедзе. Усё. Ён можа просто выехаць зараз і спакойна паехаць далей па свайму маршруту. Раз ён так жадае заязджаць у гэтае дэпо кожны раз, калі ремонтавацца жадае. Што у нас з горадам? Драчкава пакрыху, горад не развіваецца. Пасажыры ў мінулым месяцы і пошта ў мінулым месяцы. Для развіцця горада, я так разумею, абавязкова гэтае самае, так? Пошту і пасажыраў дасылаць. Так, вось гэты хлопча. Зараз за ім сочым. Ён зараз павінен заехаць у дэпо і потым выехаць на свой шлях проста, не напружваючы астатніх. Усё, так ён паехаў, нармальна. Праблема вырашана. Пакеце шляхоў. Ну, так. Вельмі прадумана. Інжынерія. Так, давайте-ка Драчкава парадуем. Драчкава, давай-ка ты будзеш у нас злы ралег, і Драчкава гэта давадак такія гарады, якія маюць даволі вялікае насельніцтва. Мы можам даслаць... давайте вялікую лінію. Блін, ужо час, калі што. Вось, мне бы... Я як бы нікуды сёння і не спяшаюся, але я бы, можа, як мінімум зрабіў перапынак. Так што давайте дамовімся на наступнае. Я зараз буду ўжо скончваць перадаваць вас далей. Я, можа быць, сёння запушчу яшчэ стрым па чаму-небудзь, але калі будзе настрой, я яшчэ пагляджу, таму што перапынак мне дакладна патрэбна будзе. Вось, і там ужо вырашым. Карацей, можете чакаць стрыма, але можете яго і не чакаць. Вось такая чамурная гісторыя ў мяне. Няма банку ў Драчкава? Я не... ёсць банк. Мы маглі бы каштоўнасці перавозіць, але я ўжо час, я бы хаця бы перапынуў. Вось, ну добра, мы наладзілі няблага. У нас тут працуе. У нас нават працуе без экалагічных катастроф. Дзе яно у нас? Дзе у нас? Вось. Без экалагічных катастроф у нас катаецца транспорт. На жаль, нават развіваецца пакрыху горад злы ралеф у ботах і Аслазёрск. Всё добра ідзе. Бізнесы паляпшаюцца, гарады растуць. Цудоўна. Атрымаецца, як атрымаецца. Так. Добраненька, буду вас пакідаць. Я на выпадак, калі не пабачымся сёння ўжо. Я жадаю вам добрага дня і добрых выходных. Сёння ўсё ж такі пятнічка. Калі вы працуеце ў выходныя, я жадаю вам добра папрацаваць у выходныя, і каб выходныя не былі вельмі складанымі, працоўныя. Я вас перадам да Шаграэля, і давайте-ка шатаут Лил Зоркі кинем. Давайте-ка шатаут Лил Зорка. А я вас накірую да Шаграэля.
Я зараз, ну, РВДак, до речі, погуляв у яе, я такий, блін, я жадаю погуляць у Transport Viewer, показаць вам Transport Viewer. І гэта літаральна две аднолькавыя гульні. Ну, на 90% яны падобныя, тут мелкія нюансы ёсць, ну і транспорт... Дарэчы, адзінае, у чым Transport Viewer 2 лепей за гэтую гульню, адзіная рэч. У Transport Viewer 2 ёсць зялёны аўтобус МАЗ беларускі. Літаральна вось гэты зелёненькі, ну, які катаюцца па гарадах. Так, давайте-ка на нашай грэлі вас перавам. Полетели до его.